Нічого не адбылося. Все нормально. Вам падалося, што стрым перезапускаўся 3 разы. Вітаю ўсіх, мы зараз пачынаем. Падаецца, у гэты раз дакладна пачынаем. Так, усё, паляцелі. Я спадзяюся, Twitch перастварыў нармальна стрым. Нарэшце я ўжо здзёбла слухаць стрэльбу з там Клэнсі, пакуль чакала цябе. Выбачаюся. Я з цывілізацыяй нешта з душнавата запускалася сёння. Колькі мне па гуку? Яна неяк заглосная, не? Хаця, в прынцыпе, у гульні ў самой будзе цішэй. Давайте... Ой, блин. Гэта не я. Гэта я не той націснуў. Так, назад. Загрузіцца. Вось яна, наш гаявата. Усё. Во. Мы тут, нарэшце. Вітаю ўсіх. Я вось хацеў, каб у мяне музычка падпрыцішылася, таму што яна вельмі нешта глосная ў галоўным меню, а ў самой гульні пацішэй, так? Тыя, хто прапусцілі, мы даволі даўно гулялі ў папярэдні раз у цывілізацыю, так, у 5-ю. Я нават магу вам сказаць, як даўно у мяне нават стрым я адчыніў, каб зразумець, дзе мы там увогуле былі. Стрым быў 5 месяцаў назад, каб вы разумелі. Таму нічога дзіўнага, што я ні халяра не памятаю. Вось, новую гульню пачынаць я не збіраюся, мы тут даволі далёка, 172 год, і мы ў цэнтры сярэднявечча. Вось, таму будзем разбірацца сітуацыяй, на месцы, так, і будзем нешта прыдумваць, якая у нас стратэгія была, мы нічога гэтага не ўпэўнены. Вось, будзем адаптавацца. Вітаю, Рэгана, вітаю ўсіх. Калі вы прапусцілі, учора цудоўна пасядзелі ў Tiny Glade, цудоўна пабудавалі замкі, не толькі замкі, невялічкі горад сабе стварылі. Вось, вёсачку, пачалі рабіць замак, на гэтым мы спыніліся, файная гульня, вельмі адпачыць. Вось, сёння у нас цывілізацыя, гульня, глобальная стратэгія, 4X стратэгія. Хто не ведае, што гэта такое, гэта гульні пра пашырэнне, захопы і развіццё. І мы якраз такі гэтым будзем сёння займацца. Вітаю, Чпатэйта, вітанкі. Пад нашым кіраўніцтвам з папярэдняга раза засталася Онундага Гіявата, як у беларускай Вікіпедыі напісана. Гэта па сутнасці індзейцы і, калі дакладна, іракезы. Гэта саюз набора племёнаў, і мы за іх і будзем гуляць. А я здзіўлены, што у нас такая маленькая тэрыторыя на момант 1100 году. Дарэчы, давайте я вам дату не бачна, і там справа зверху ні халеры не бачна, я вось так прыпушчу. І аватаркі падыму. Аватарка, дзе моя там аватарка? Так, аватарачка, давай. Котик, поехали вверх. Приехали. Добра. Разбираемся. Трэба ацаніць сітуацыю, таму што не ўсё так проста. Я не паспяваў. Я адразу пачну з гісторыі. Давайте я адразу выкажу гісторыі, а то я буду потым сядзець на гэтай думцы і не адпусціць мяне. Я, карацей, учора шоў з пакоя, проста ў руках, по-моему, тэлефон трымаў, штось такое, і з размаху заехаў па тумбачцы, карацей, не тумбачцы, а такой па тыпу, як пуфіка для ног. Подставки под ноги, карацей, каля канапа стаяла, я з размаху ляснуўся ногой. І ляснуўся так, што, карацей, у меня там здаравенныя сінякі там на пальцах, і я ледзь каджу, і, карацей, балела, і я ўвечары просто пайшоў, пасля працы нічога не рабіў, просто пайшоў лёг і ляжаў увесь час. Вось, у выніку я ні халеры не падрыхтоўваў цывілізацыю я спампоўваў літаральна, а у меня сёння з раніцы яшчэ і занятак па польскай, і па сутнасці у меня за літаральна там 10-15 хвілін ёсць паміж заняткам і тым самым стрымом, таму я цывілізацыю загружаў літаральна вось перад самым стрымом, таму што я выдаляю гульні, якія мы, калі я бачу, што яна там не прям адразу вылятаю дзесьці ў топ, вось я выдаляю. Вось, таму што мне не праблема перапампаваць, але цывілізацыя не той, каб хутка загружаецца, таму і стрым падзатрымаўся. Ось, і налады там доналаджваліся ў моманце, я пераглядаў свае старыя відосы ўвогуле, што у нас адбывалася. Нам
тут шмат нагнаць патрэбна, таму што цывілізацыя яна цудоўна працуе, калі ты ў кантэксце, а без кантэкста складаней. Я бачу, што у нас бібліятэка будуецца праз 2 хады тут. І тут я бачу нацыянальны эпас і калос праз 4 хады. Вау, мы можам за 4 хады калос пабудаваць, амаль гатовы. Спадзяюся, калосам мы пабудуем. Калос моцная штука для паляпшэння нашай, па-моему, марскія нейкія паляпшэнні дае, так? Альбо, блин, зноў жа, гэта 5-я цывілізацыя, і яна... не, ён нічога для мора не дае, гэта не тое, што я падумаў. Ладно, тады давайте просто, типу, чакаем наступны ход. Будаўніцтвам мне там мои працаўнікі займаюцца, таму просто сядзім, назіраем, як наша вялікая цывілізацыя іракезаў развіваецца. Слушаем за ёй. Так, вялікі інжынер з'явіўся у горадзе Онондага. Пытанне, я магу, конечно, паспрабаваць калос ім бустнуць, але калос праз 3 хады і так будзе гатовы. Можа быць, прытрымаць для іншага якога цуда. Давайте прытрымаем. Я бы буснуў які цуд, будаванне яшчэ якога-небудзь цуда света. Вы у мяне, што вы у мяне тут? Вы апрацоўваеце, так? Дадатковы марскі караван, здаецца, калос дае. Я не ўпэўнены, гэта 5-я цывілізацыя, так? У 6-й дае штосьці марское. Additional... так, вось яшчэ дадатковы гандлёвы шлях. А можна больш паказаць? І тыя, хто будуць гандляваць з намі, ад іх мы будзем атрымліваць дадатковае золата. Золата і дадатковы гандлёвы шлях. Так. Караван гэта грошы. Ну там і само па сабе, карацей, яшчэ грошы дадае. Так, ты у нас яшчэ... Працаўнік, так, працаўніку. Ён можа апрацаваць цукар? Мне хацелось бы апрацаваць камень вось гэты ў ідэале. Гэты горад у нас ежу атрымаў, так. Рыба у нас ужо апрацаваная. Давайте камень спатрэбіцца. Камень, не камень. Поехали далей, наступны ход. Вось, развіццё ідзе па крысе, будзем разбірацца ў працэсе. Калі у мяне былі стратэгічныя нейкія рашэнні, я гэта не халера, я не памятаю, відос я свой не пераглядзеў настолькі падрабязна, я вельмі хуценька пераглядаў, каб хаця б зразумець, за каго мы гуляем. Я такі. Лонгхаусы. Так, добра, за кожны апрацаваны лес дае +1 яшчэ прадукцыі, цудоўна. Нацыянальны колледж, цудоўна. Я трошки пераймаюся за адсутнасць сваёй арміі. У мяне армія літаральна па нулях. Пасяленец. Калі нават яго і ляснуць куды-небудзь, пытанне, куды мы горад можам то паставіць. Можам паспрабаваць, конечно, вось тут Мілан, каля Мілану паставіць, але і карысці ў гэтым горадзе я не асабліва бачу. Так... Рускія, Москва і Петербург ёсць. Можна паспрабаваць да расейцаў туды прыткнуць гарадзец сабе. Так, Індыя яшчэ у нас ёсць. Вось тут цікавае месца. Тут адначасова і соль, і розная, і можна тэарэтычна дацягнуцца вось сюды. Тут даволі шмат рэсурсаў. Доўгія дамы слабейшыя за майстэрні, мемны скам. Ну, яны проста раней з'яўляюцца. Пачакай, а яны майстэрні тыпу замяняюць? Альбо што? Так, яны майстэрню замяняюць. А ў сэнсе, тыпу, як яны могуць быць слабей, калі ўсе палепшаныя юніт, ну, гэтае самае, павінны быць трохі лепей. Ну, мне проста патрэбна тлумачэнне, я так зараз у лічбачках не буду параўняць. Таму што не ведаю, пра што гаворка. Вось так. То бок лонгхаус літаральна просто слабей прям. Типу, просто прадукцыя +2 ён дае, і гэта няблага. У прынцыпе, як бы гістарычна мае сэнс, але трошкі шкада, што тады гэта палепшаны юніт. Лепей што-небудзь яшчэ бы прыдумалі. Так, 3 рэмы. Варта мне яшчэ 3 рэму пабудаваць? Пачакайце, вы ж тут Сонгхай, што вы тут робіце? Так, я разумею, мне карцей патрэбна армія, таму што гэта лухта нейкая. Яны ўжо лучнікаў пабудаваць, каб бараніць гэта самае
Вэры магавкі 14 сілы. Угу. Давайте магаўкаў яшчэ. А, не ў гэтым горадзе, не ў гэтым. Дзе заўгодна, але не ў гэтым горадзе. Баракі даюць дадаткова досведу юнітам. Это 12 ходов будзе. Блин, ну мне насамрэч добра было бы... Не, я ўсё роўна беру магаўка. Няхай будзе. Няхай будзе хоць 10 будзе будавацца. Таму што гэта я буду займацца зараз яшчэ сваімі штукамі. Я бы хацеў цуд света, якія дадаць. Паляпшэнне рэлігіі. Індія палепшыла сваю рэлігію. Цудоўна ім быць. Сядзім, чылім. Самая задовольная цивилизация у нас. Мы знаходзімся на 6-м месцы сярод 8 цивилизацый. Якая прыгажосць. Мне падабаецца гэтыя тэматычныя песні у кожнага свая. Ну, у нас колосса з-пад носа на апошнім ходзе скралі. Новая технология, компас. Вось жа холера, а? Вось жа холера. Минус. Ну, трэба нешта перанакіраваць тады гэты рэшту. Што мне за гэта дадуць? Мне ж даюць нейкую кампенсацыю. У Лондоне пабудавалі колосса. Ачмурэлі. Што цікава, гэта, ну, типу, колосс радоскі, то бок ён са спазненнем на 1000 гадоў, там 2000 гадоў зрубіў. Просто золото далі. Блін, ну таннейка. Во, давайте порт. Тут порты патрэбны. Потому что я не жадаю гублять лес. Лес там нешта дае нам дадатковае, по-моему. Ну, в принципе, доўгія дамы гэтыя. Будут з імі ўзаемадзейнічаць. Так, дрэва тэхналогій, што ўвогуле адбываецца? Паляванне на жывёлак у нас усё яшчэ адсутнічае, але нам неабходнасці вострай і няма. Вось там будаваць суды трэба толькі, калі ты першым адкрыў тэхналогію. Ну, не заўсёды ж не ўсе могуць усё рабіць, правильно? Ёсць заўсёды верагоднасць неяк выцягнуць. Что у нас патрэбна, что у нас по неабходнасці якія ёсць? У нас гандаль адсутнічае просто як клас, абсалютна. Трэба гандлем заняцца. У нас 4 маршруты і ніводнага не выкарыстоўваецца. Я компас адкрыў, так? Это марскія розныя... Ага, вось. Мора і мора. Я шоў у компас для таго, каб гавані зрабіць. Это я, конечно... ну правильно, я ожидал доминировать на воде. Это мае сенс. Астрономия даст мне доступ до каравел. Хутчэй плавание юнитаў. Можа каравелло. 4 ходы. 3 ходы. Новые юниты. Что бы мне такого зрабіць? А мне патрэбна ўзмацніць сваю абарону, але гэта, ну, такая, скажем так, часовая праблема, так? Пасля таго, як яна вырашана, мне няма пытання, што мне рабіць, так? Мне патрэбна нейкая доўгатэрміновая мэта. Мне абсалютна вось гэтая цэнтральная адстае. Давайте адукацыю і пойдзем у навуку. Ось, она тут якраз... яна патрабуе ось якраз такіх гэтых тэхналогій, так. Было б неблага просто тэхналогіі сабе разагнаць. Мне ўсё патрэбна, як звычайную цывілізацыі патрэбна ўсё адразу. Ось, торговыя гандлёвыя караблі патрэбны, так, але яны ўжо ёсць, іх трэба просто будаваць. Ну, просто будаўніцтвам заняцца, але гэта не навука. У навуке мне банкавая сістэма... Што ў нас тут? Яшчэ один дадатковы гандлёвы маршрут вось тут у банкаўскай справе. Я думаю, я ў адукацыю пайду. Хоць я гэта і ў дзіўным месцы знаходзіцца і... ну блин, гэта вось усё цэнтральную гэтую штуку дабіць. Таму што на ёй будзе стаяць усё роўна... Не, мне ўсё роўна гэта ўсё патрэбна, таму што я не змагу просто прасунуцца нармальна. Ідзем у адукацыю.
Шкада колосса, конечно. Чечен Іца була скончена Ганді. Добра. Нехай протягує. Малейченка Ганді. З Сіднеєм я больше не сябры. Ага. А як я, таким чином я підвищав настрой? У їх там квести, по-моєму, є у гэтай части, так? Ага, яны гандлёў маршрут ждаюць, каб я усталяваў з імі. Блин. У ланцужок жа ставіцца, не памятаю як. Караван, карго-шип, вось, 8 хадоў, каб будаваць адзін такі. Вось жа лухта, а? Не забивай на танныя тэхналогіі. Ну там па сутнасці вось зараз яны танныя тэхналогіі хуценька і прасунуцца, таму што я у адукацыю адправіўся. Я на іх не забіваю, просто мне звычайна я памятаю, што мне заўсёды шмат рэкамендацый прылятала і ўсё патрэбна, і рвацца патрэбна ў якую-небудзь тэхналогію, а потым паспець і вось гэта і вось гэта. Я гэта добра памятаю. Ну, вось, таму часта бывае... Я звычайна наадварот, ну, тыпу, адну, ну, камбінірую, тыпу, я маю сярэдні мідгеймавую нейкую мэту, на якую тэхналогію, да якой я накіроўваюся і спрабую штосьці зрабіць. Вось, але агулам потым бяру і дабіваю мелкія тэхналогіі яшчэ наверх. І вось зараз будзе у нас кожны ход будзе дадавацца па тэхналогіі, ну там па кожнай пару хадоў. Create queue, вакенцы ворона. Я бы пакуль, ну, так, show queue. І вось дадаць у чаргу, вось. Мне бы вось гэты гандлёвы караван. Так. Наступным. І порт. Просто гэта доўга, яно будзе там 20 хадоў толькі дабірацца да гэтага. Мне падаецца, прадукцыі не хапае дзесьці. Трэба зараз ацаніць, якая сітуацыя па прадукцыі ў гарадах. Блин, гэта 12 чалавек, мне падавалася гэта нармальна. Колькі я малаточкаў я раблю? Я не ўпэўнены. 15. Падаецца, гэта мала. Я не памятаю, гэта мала ці шмат? Мала падаецца. Ну так, нават навуку пераганяем. Малавата, і золата малавата. У меня вельмі... вось, прадукцыя ў гэтым горадзе ў асноўным. Так, таму што тут руднікі ёсць. А ў сталіцы слабавата з гэтым. Можа быць, я хутчэй пабудую гандлёвы маршрут у гэтым горадзе, у Асініке. Вырабка леса. Але ж у мяне плюсы ад леса нейкія, правильно? У меня цывілізацыя, якая на лесе пабудавана. Так, езда на конях. Так, а в чым прикол з моєї цивілізації? Хіавата, так. Гэта дарэчы, што у нас тут адбываецца. Традыцыя, добра. І я чамусьці эстэтыку кінуў адзін. Чаму? На марской карце трэба флотом воеваць. Не, ну гэта лагічна, просто што яшчэ мне ўсё роўна флот гарады не абароніць і гэта самае. Флот не заваюе гарады. Вось, так што абарона нейкую базовую патрэбна мець. Чаму эстэтыка? Чаму такі выбар? Чаму не камерцыя? Чаму я браў эстэтыку? Хутчэй за ўсё, можа, проста неўдала, там же бывае ад тэхналогіі залежыць. Можа быць, камерцыя з'явілася толькі, ну, пазней, чым у мяне было. Я думаю, што мне патрэбна камерцыя, прям моцна. Таму што я буду кампенсаваць недахоп, ну, выраба проста гандлем. І гандляваць тут даволі проста. Ну, таму што марскія шляхі паўсюль. Exploration дасць ад марскіх гарадоў. Добра, это неблагі варыянт. Але нам пакуль... ну, хутка будзе новая, дарэчы. Насамрэч, вось я бачу, і тут нармальна так хутка выраб ідзе. Карга-шип, вось гэта. Давайте, Асініка будзе даваць мне яшчэ. Гандлёвыя маршруты будзем. Так, юніту патрэбныя загады.
Гранд Рівер, ти у нас яшчэ пакрыху горад, які распаўсюджваецца, так? Рыцары магаўкі ў цябе там з'яўляюцца пакрыхсе. І гэты руднік ёсць. Добра, я па сутнасці буду просто апрацоўваць пакуль. Плантацыя і іншая, вось гэта цукар будзе. У нас шмат золота. Ну, асноўнае жа, куды яно траціцца, гэта якраз такі каргашып, на яго мне не хапае. Вэры, магаўкі, баракі, сцены. Давайте сцены просто набуду. Караван-сараі. Так, гэта земныя маршруты. Лухта. Блин, альбо шмат... Альбо яшчэ капіць. У нас не так шмат золота, насамрэч. Не так шмат, як хацелася б. Гандлёвы карабель 480 патрэбна. Добра. Вы займаецеся плантацыяй, там будзе больш золота і ежы. Так, нешта яны тут плаваюць. Трэба сабе караблі... Может быть, карабелі трэба было набыць. Во, грошыкі, рынкі, Петра. Ну, Петру мы не пабудуем. Ён там пустыню патрабуе, калі я памятаю правильно. Давайте галею. Вось яе. Ты? Гатова. Будзе карабель дадатковым. Таму што ні ў кого пакуль такіх караблей няма, а мы можам паразведаць ёй, і няблага было бы ведаць, дзе ворагі, калі, калі хтось цябе абвясціць мне вайну, дзе адкуль яны будуць плыць. Так. Ты. Аўтаматычнае даследаванне. Вось туды паплыві. Можа быць, я тут магу штосьці нарабіць. Рэальна разведкі не хапаем. Так. У гэтым горадзе ні калеры пакуль няма. А я жадаеш уключыць адлюстраванне рэсурсаў па клетках? Мне падавалася... ну правильно, я ж гульню сам перасталёваў. Так, іконачкі, рэсурсы. Што ў нас? Hexgrid. Няхай вось гэта ўсё будзе. Няхай ўсё будзе намалявана. Можа, горад апрацоўвае пустыя клеткі? Я пакуль пачакаю. Так. А дзе размеркаванне людзей? Я у гэтай частцы не памятаю просто. Дзе паглядзець, якія клеткі яны? Вось менеджмент людзей, вось он. Так. Ну, в прынцыпе, тут-то нормально. Такое. Няхай апрацоўваюць. Просто паляпшэнняў пакуль не хапаем. Слабавата. Што ў гэтым горадзе можна пабудаваць такога карыснага? Малаткоў 9 усяго, гэта вельмі слабы горад. Можа быць, рэальна гэты доўгі дом пабудаваць хоць як плюс 2, плюс малатка, хоць штосьці. З іншага боку ёсць рынкі і іншае. Блін, золата проста ўлятае. Альбо рынак, альбо лонгхаус, адно з двух. Мне падаецца рынак. Вітаю, незнарок. Вітаначкі. Блін, мне ўсё патрэбна, як звычайна. Прям ўсё. З рэлігіяй хоць што-небудзь рабіў? У мяне ёсць катізм. Моя рэлігія. Окей, плюс 13 рэлігій яшчэ вырабляем. У нас есть нават прям своя рэлігія. Няблага. Але не толькі патрэбна зараз, не тое, што самае неабходна, у нас палітыка новая будзе. Блін, я не ведаю, я не бачу неяк перамогі пакуль. Тыпу, я бачу выжыванне, я не бачу перамогі ў гэтай бегучай сітуацыі. Для гэтага горада у ім не хапае малаткоў, прям моцна. Нягледзячы на тое, што у нас хаця б руднікі ёсць каменныя. Это ўжо штосьці. Але і грошаў у нас мала. Грошы патрэбныя. Плюс 1 толькі расце. Давайте гэтаму гораду дадзім усё ж такі доўгія дамы, лонгхаус. Так.
Ось яны будуць. Тут у нас ёсць магалкі, якія будуць просто на абароне. Хоць штосьці юнітаў якіх пабудзе. Нам плантацыі патрэбна. Плантацыі будуюцца. Плантацыі у нас вось чаго плантацыі у нас хапае. Зараз яшчэ вырубка лясоў ёсць, і можна, ну, гэтых джунглей, можна плантацыі на розныя штукі панапавесці, ось на бананы, напрыклад. Вось, новая палітыка. Вось тут пытанне. Ёсць даследаванне, так, плюс 3 малатка у кожным горадзе на ўзбярэжжы. Плюс 1 шчасце за кожны порт. Гэта цудоўна. Адміралы марскія, так, за кожны, плюс 1 золата за кожны порт, альбо там маяк і іншае. Плюс 4 прадукцыі, плюс 4 культуры за горад з East India Company. Угу. Ага, exploration хутчэй за ўсё нам. А чаму такі exploration моцны на вадзе і пры гэтым, а што ён яшчэ дае? Дае плюс 1 перасоўванне для марскіх юнітаў і абзору на вадзе. І дазваляе будаўніцтва Лувра. Калі ўсе скончу, дазваляе набываць вялікіх адміралаў за веру, пачынаючы з індустрыяльнай эпохі. Ну, пофіг, на гэта трошкі пофіг. Вітаю, Фэй, вітанчкі. Малаткі за марскі горад, мне падаецца, гэта прям 100%, просто мне, ну, я баяўся, што тут будзе, типу, не памятаю, а якая з іх была, типу, за тое, каб я быў маршрут, ну, типу, на іншым кантиненте ну, нешта паставіць. Альбо гэта было ў іншых, ну, типу, частках цывілізацыі. Можа быць, гэта камерцыя бонусы імперіям, які сфокусаваны на золоце, дае дадаткова золата у сталіцы, будаўніцтва Біг Бена. Усе, вось гэта не бескарысна для мяне. Ланскнехты сумнеўна, але не блага. Менш золата за набыццё юнітаў. Ну, калі золата мала, ну такое. Вялікія гандляры растуць, з'яўляюцца на 25% хутчэй. Падвойнае золата ад гандлёвых місій у іх. Больш шчасця ад рэсурсаў. Не, тут 100% exploration, прям 100%. Вось, можна было б падумаць на чым-небудзь яшчэ, тыпу patronage мог бы быць карысным, больш уплыву на гарады, ну, гэта, гарады дзяржавы. Эстэтыка, я не ўпэўнены, я хутчэй за ўсё яе ўзяў, таму што ў мяне ўсё астатняе было заблакавана, я вельмі рана урваўся туды, я звычайна так раблю толькі тады, калі эстэтыку я бяру толькі вельмі рэдка. Хутчэй за ўсё, у мяне рэальна проста не было нармальнага выбару. Момант. Ну, зноў жа, я спрабую узгадаць, што там было, калі было 5 месяцаў назад. Таму я свае разважанні не ўпэўнены, якія ў мяне былі. Так, просто калі ўжо абраў стратэгію, лепей прытрымлівацца, шкада, што я не памятаю, чым была стратэгія. Таму выдумваем новую. Так, цудоўна. Гэты горад яшчэ пабудаваў нам гандлёвы маршрут. Адпраўляем адразу гандлёвы маршрут у нас відавочны выбар Сідней. Я жадаю адносіны з Сіднеем падняць. Так, ты. Гэта квест яшчэ на Сідней. А чаму ён не выканаўся? Просто квест ужо адваліўся. Не, пачакайце-ка. Ёсць, просто што не залічыўся пакуль. Добра. Што яны яшчэ жадаюць? Каб мы знайшлі нейкую прыродную з'яву прыгожую, і яны дадуць дадатковыя... Яны ўзнагародзяць героя, які знойдзе большую колькасць тэхналогій. Мы наперадзе з адной тэхналогіяй. Ну так, я буду зараз мелкія лупіць, таму, можа быць, калі яго сыдзе, ён... Ну, я рэальна буду топ. Добра, цудоўна. Сіднеем пасябруем. Так, што ў нас тут? Вырабы срэбра даюць яшчэ дадаткова плюс 2 золата. Няблага. За 5 гадоў усяго. І яшчэ 5 гадоў будзе каштаваць нам рынак. Таксама няблага. Але, блин, ну... Вось плюс 12 на золата стала раптоўна. Гэта за гандлёвых маршрутах хутчэй ўсё, так? Блин, тады мне патрэбна насамрэч забіць на вось гэта і будаваць яшчэ сабе гандлёвыя караблі. Вось яшчэ гандлёвыя караблі, больш іх.
Хутка 4-й марскі горад трэба ставіць, бо традыцыя працуе на 4 гарады. Ну, я памятаю, што ідэя была яшчэ можа быць тут ляснуць, але гэта такі сумнеўны горад, што я хацеў паглядзець яшчэ тэрыторыі. Вось тут я, дарэчы, хутчэй за ўсё яго пастаўлю. Мела бы сэнс, правильно? Кракато у вадзе стаіць нават. Вось сюды можна было б паставіць, дацягнуцца нават да апрацоўвання дзе-небудзь. Зараз, блин, трэба было галеру гэтую ўзяць сабе пад кантроль. Так, давайте агледзім вось гэтую лакацыю і плыві-ка ты сюды. Ось, пад маім кіраўніцтвам. Опа, Егіпет. Рамзес, ты чаго жадаеш? 4 золота, 30 хадоў, новыя мае фарбы. У прынцыпе, чаму бы не? Это ж не апошнія мае фарбы, правильно? Вітаю, вырвай ім квітанкі. Давайте погодимся. Фарбы и фарбы. У меня попадается их шмат. А боже, ну там это самое. Адзіная рэч, якая ратуе нас ад бюракратыі, гэта яе неэфектыўнасць. Вырвай геймінг, я не разумею, гэта пытанне ці не пытанне. Так, я з Індыі нават нейкі пэўны момант засябраваўся. О, які новы... Ну, кожны раз штосьці новае даведваюся. Пытанне. Па крыху. Ну, тыпу, у мяне не было з кім гандляваць, я толькі зараз магу гандлёвыя караблі гэта адпраўляць кудысьці. Так, слухайце, мне падаецца, ідэальны горад будзе. Блин, адзінае, што ён... Раз-два... Гарады... Гэтыя ж гарады ў гэтай частцы, яны на колькі клетак цягнуцца? На 3 клеткі, правильно? На 3. Тады вяртаемся, глядзім. Я бы паставіў яго вось тут, альбо дзесьці паблізу, так? Вось гэтае месца файнае, падаецца. Раз, два, тры, раз, два, раз, два, раз, два, тры, раз, два, тры. Адзіная пшеніцу тую не дацягваюся, якая таксама была бы добрым сродкам ежы і трохі прадукцыі, так? Колькі я пшеніцы дае? А, у мяне няма такіх прыкладаў пшеніцы, каб паглядзець. Ну, тыпу, колькі я магу здабываць за яе. Добра, давайте просто можна паставіць сюды, і тады я дацягваюся. Не, ўсё роўно туды не так далёка не дацягнуўся ніяк. Не, я вось сюды паставлю. Гэта даволі шмат навукі, 5 навукі просто з нехалеры. І я дацягваюся у некалькі ресурсаў адразу. Ты ведаеш пра ідэалогію? Я ведаю, я ў гэты, ну, у мяне на кожную цывілізацыю дзесьці па 200 па 300 гадзін. Я ведаю просто, што, па-першае, я даўно ў іх не гуляў. І кожны раз з-за таго, што мы апошнім часам яшчэ скочым паміж цывілізацыямі, у мяне абсалютна пераблытаныя веды на кожную цывілізацыю. Абсалютна пераблытаныя, і гэта амаль, можна сказаць, я вывучаю гульню па новай кожны раз, таму што я просто не памятаю. Ну, тыпу, моя інфармацыя абсалютна не актуальна, таму што яна можа з любой гульні вось прыйсці, і таму я тыпу, а зараз я яшчэ вярнуўся, гэта ў нас захаванне 5-месячнай даўніны, я не памятаю, чым моя стратэгія была. Польскі механік-сімулятор? Не. Я разумею, пра што ты. Это той чалавек, які разразае там машыны і збірае абы што, тыпу, і прадае. Не, гэта я не забіраў. Гэта я правильно узгадаў, так? Я не ведаў, што ён бясплатна зараз. Я бы забраў. Кар механік-сімулятор 2018. Есть 2026, о. Гэта яшчэ не выйшла. Не, гэта трошки не тое, што я падумаў. Гэта я пра іншага падумаў. Добра. Дадаць у аккаунт. Тыц. Забрана. Так.
Мне падаецца, не самая лепшая ідэя, по-моему, з егіпцянамі сябраваць, таму што ў іх там нейкі канфлікт з іншымі чэламі. І егіпцяне далёка. Давайте просто, ну ладно, давайте. Я не буду з імі самае конфліктаваць, мне асабліва няма. А, не, пачакайце-ка, яны якраз таки блізка, яны суседзі мне. Сумнеўна. Гэта іншы сімулятор. Там ёсць крутыя, смешныя, типу, як канцэпт. Я вельмі чакаю, калі-небудзь выйдзе гэта там ремонт, типу, нейкі. Таксама польскі, по-моему. Типу, ремонт такі спрошчаны. Так. Типу, бясплатна і цудоўна, і дзякуй вялікі. Так, мне яшчэ гандлёвыя караблі патрэбныя. Гэты горад, дарэчы, прям вельмі эфектыўна атрымаецца, але я працягваю лупіць гэтыя гарады гандлёвыя. Дарэчы, што я туплю? Мне ж патрэбна... У мяне будзе зараз яшчэ 2, атрымліваецца. Я ў сталіцы зараблю гэтага самого пасяленца і адпраўлю. Вось такое. А гэтаму юніту патрэбны загады. Ён просто будзе суправаджаць, далёка я бы яго адпраўляць не хацеў, але да пасяленца яшчэ нармальна так гадоў будзе. Давайте разведаем што-небудзь. Так, гэты горад. Ён зараз будзе мацней за нашу сталіцу. Так. Можа быць, адзін адправіць, каб паляпшаць свае жа гарады, хаця я лепей зараз бы золата генераваў больш. Давайте... Дзе тут было сартаванне? Вось. Самы высокі прыбытак золата. Дэлія будзе 13. Але будзе іх эту самую рэлігію прыносіць. Я просто наладзіў бы нейкую... Мне няма... Ну з-за таго, што партоў няма. Блин, крынова. Давайте до Дели ўсё ж таки отправим. Альбо якія мне... Во, давайте лепей з гарадамі дзяржавамі гэтымі. Вось. Хоть там 2 золота прадзёбана будзе уход, але ўсё ж таки. Вось, 30 золота уход, пайшлі у нас прыбытак. Нормально. Выцягнули. Звычайно, караваны ў сталіцу пускаюць. Ну, там такія опцыі былі. О, за цукар 7 золота. Вядома, чел, без праблем. Мне зараз грошы патрэбны. Ага. Яна нам прапануе стратэгічныя рэсурсы. Коней і зол і жалез за срэбра. Давайте, ладно. Я не памятаю, у гэтай частцы ёсць такая магчымасць, што я ў выніку распрадам... У нейкай частцы просто было такое, што вы можете адправіць апошні свой ресурс, і ў выніку вы перастаеце атрымліваць бонусы за гэты ресурс, правильно? Ну, типу, у 0 сысці. Просто у некаторых частках, я памятаю, ёсць блок, што ты не можаш пачаць гандляваць сваім апошнім ресурсам. Альбо цябе неяк папярэджвае нешта такое. А ёсць часткі, у якіх, типу, усё, да свідос. Ось тут плантацыю. Давайте пачынаем. Тут гандлёвы шлях. Выбор тут невялікі. А чаму такі маленькі выбор-то? Таму што порт адсутнічае, і ён будзе наступным будавацца. Вось чаму. Таму так мала. У Сідней, у Ереван давайте, ось туды паплыве. Я просто не вельмі ждаю з гэтымі самымі зараз. О, дарэчы, Сідней. А Сідней вельмі высока. А чаму ён не, типу, мне не сябра? Ну, в сэнсе, ён сябра, але ён не гэты самы. Не мой хаўруснік. Мне абавязкова патрэбную апошнюю выставіць, так? Больш, чым іншыя гульцы. Так. Добра. То
Хтосьці больш просто прапануе вось усё. Закрывайся. Вось. Не той, каб хутко мне будзе... Пачакайце-ка, галеі не могуць у акіян? Што за лухта? Навошта мне тады? Я думаў, я ўжо... мне ж каравелы дакладна, гэта ж каравелы, гэта наступная. Мне там астраномія патрэбна, альбо штось такое. Дайце-ка пагляджу. Так, мне патрэбны каравелы, каб акіян сысці. Ну, давайте тады адразу астраномію і каравелы, таму што ўсё роўно марская мапа. З кожным новым жыхаром шчасце падае. Ну, як бы нармальна, просто што я баюся, каб там сачы за колькасцю ресурсаў на шчасце. То бок я магу прадзябаць гэта. Добра, буду прыглядаць час часу. Так, атрымліваю рэлігію ў адным з гарадоў, цудоўна. Так. Што? Хто на мяне? Вось там падплыў. Добра, зразумеў. Дякую, вялікі, не трэба мне, напрыклад, нагадваць. Пум. Мінус. Прыплылі тут такія барбары. Канешне, не патрэбныя. У нас літаральна каней няма. Ну, як па гандлю мы атрымліваем, там 1-2, але гэта ўсё лухта, абсалютна. Так. Зараз. Грэнд Рівер. Што б табе такога прапанаваць, будаваць? Галеі бессэнсоўна. Я лепей адразу ў караваны пайду. Алярма, ну, прыплылі такія. Вось тут, дарэчы, ёсць галея барбараў. Трэба з імі разабрацца. Ну, порты насамрэч паўсюль, таму што мы ідзем у полісе, які дае бонусы ад партоў, таму яны просто паўсюль патрэбны будуць. На жаль, яны пакуль не прыносяць таго, што хацелася, але порт звязвае гарады гандлёвым шляхам, і гэта прям абавязкова нам. У нашым выпадку гэта прям must have, абсалютна без выбара. Так, што яшчэ? Рынак. Рынок было бы файна, вось гэта было бы файна, плюс 2 золота за кожнае вось гэтую, гэта плюс 4 золота ў гэтым горадзе будзе. Праз 5 гадоў, альбо рынок спачатку. Я думаю, і то, і другое патрэбна. Сканцэнтруемся тут на золоце. Вось. Рыцар Магаук. Рыцар Магаук. Ваяр Магаук. Крады золота з каравана. Я, падаецца, не, караван тут, адсюль ён не плыў. Ну, тыпу, караваны ў мяне вось адсюль плаваюць. І тут 2 гарады, калі можна пабачыць, тут 2 маршруты, яны ўсе ідуць скрозь гарады дзяржавы, таму я ў плюсе трохі. У сэнсе таго, што мне не патрэбна, не толькі я бараню, я вельмі блізка межы, адна каля адной. Так, давайте далёка кудысьці, у Дэлі адправім. Ось, это будет далёкі маршрут, яшчэ дадатково золота. 53 золота ўход. Нам зараз тое, што ў асноўным у нас каштуе 10 па 400 золота, то бок 4 хады я магу набываць штосьці які-небудзь юніт. Гэта, ў прынцыпе, неблага. Ось, канешне, юніты потым адбіраюць гэтае золата, але это ўжо праблема на потым. Так. Мой город становится релігійним. Ну там спаборніцтва релігії пачынаецца. Блин, не падабаецца. А дзе тут барбары былі? Вось яны. Я просто пазбавіцца ад іх, каб яны тут не перашкаджалі маім маршрутам. Пагадненне навуковае. Колькі у вас тэхналогій? Я магу паглядзець, колькі ў іх тэхналогій? Не? Ну давайте, не, навуковае пагадненне добрая штука. Я зараз яшчэ збіраюся ўрвацца ва універсітэты і разгнаць сабе навуку. Адзінае, што у астралогію я так рвуся. Пророк з'явіўся, кайфово. Вось гэтага чела, хоп, адстрэліць.
Ёсць. Сябра з Сіднеем стаў. Цудоўна. І што мне дае, дарэчы, за гэта? 3 ежы у сталіцы і 1 ежы ў кожным іншым горадзе. І даюць нам віно і каней. Цудоўна, цудоўна. А што, чаму? Ён жа марскі. Чаму ён дае ежу? Я думаў, марскі дае нешта іншае. Great Maritime. А, не, вот якраз таки написано, што марскія даюць мне ежы. Добра, няхай. Няхай працягваюць. Дзякуй вялікі. Демографія... Вось гэта, типу... Демографія, так. Насельніцтва. Самае вялікае ў мяне. У 2 разы больш за сярэдняе. Так. Ежы... ну вось, насельніцтва добра. Па ежы у мяне на другім месцы. Па вырабу на 3-м. Па GNP на другім, на зямлі 3-е. Салдаты у мяне вельмі слабая армія у параўнанні з астатнімі. Пры гэтым тэхналагічна плюс-мінус 31 у нас адсотак, так? Ну і апрувал я не памятаю нават, што гэта такое. Это типу настрой? Альбо што-небудзь такое? А што у нас яшчэ ёсць? Дыпламаты, эканоміка... Дзякуй вялікі. Гэта агульная. Ну, карацей, не тое, каб добра, але і неблага. Так, распаўсюдзіць рэлігію. Во, давайте рэлігію вось у асінніку. Узмацнім нашу рэлігію, кацізм, які трошки прасеў з-за таго, што там ціснуць з іншага боку, з гандлёвых маршрутаў. Шчасце апрувал. Ну окей, ну то бок шчасце у мяне не вельмі высока, ну і гэта я ведаю, в прынцыпе. Ну, добра, што я гэта не будаваў, штосьці там. Mosque of Jenny. Education is the best provision for old age. Цудоўна. Мы знайшлі Ватыкан. Яны далі нам грошай за гэта. Дзякуем вялікі. Так, у асіннікі распаўсюджваецца рэлігія, і пры гэтым гэта мая рэлігія па новай, то бок там рэальна барацьба рэлігіі ідзе. Вось, распаўсюдзіць кацізм. Узмацнілі яго. Колькі там у нас? 11 паслядоўнікаў. Усё, прям мы задушылі канкурэнцыю у асіннікі. Цудоўна, цудоўна. Так. Слухайце, я адпраўлю гэтую галею вось сюды. Мне патрэбна вось пасля гэтага парта, я не ведаю, так, няма больш чаргі. Далей ідуць у нас пасяленцы. Вось мне вельмі патрэбна пасяліцца, я жадаю гэтую выспу заняць аднім горадам. І будзе і навука, і ежа, тут усё пад бокам, карацей, нармальна будзе. Зажывем як людзі. Так. Фарбы у мяне 2 ўсяго, так, добра. Золота, жалеза ён прапануе і адкрытыя межы. Я не жадаю яму адкрытыя межы даваць. І тым больш у адзін бок толькі. Вось так, ты згодны? Яму падыдзе. Ладно. Пачакайце, как гэта было наадварот, ён мне прапанаваў адкрыць. Блін, я ідыёт. Ён мне прапанаваў адкрытыя межы. У сэнсе. Так. Вось жа я дурны. На жаль, там люкса няма. Ўсё надзея на карыцу. А карыца... Вось, дарэчы, інсенс у мяне не... Альтэрнатыва, просто вось гэтае месца. Там ёсць руіны, там ёсць... Там, в прынцыпе, ну, такі неблагі, і вось он люкс. Мы можам сюды, у прынцыпе, размясціцца. Адзінае, што я буду канкураваць за гэтых вось... Ну, гэтую тэрыторыю з Сіднеем. Хаця гэта ўжо максімальная іх тройка. Вось. Там, ну, той же момант лагер барбараў, што не вельмі круто, канешне. Бинго-бонго атрымлівае... Тут назва. Бинго-бонго. Што за бинго-бонго тады? Хто у нас будзе бинго-бонго? У нас вонючкі няма. Адсутнічае. Прям 0.
У нас есть цукор, у нас фарбаў просто до холеры. У нас есть бананы, срэбра, ну, железо, камень. Ну, вось такое, камень. А, пачакайце-ка, вось она, карыца. А чаму я яе яшчэ не апрацаваў? Бінга-бонга, добра. На гэтым і вырашым. Просто мне вельмі падабаецца, тут не той, каб шмат ежы. Тут крыніца ежы, вось она. Так. А тут ежа ажно две крыніцы. Да, гэта я так не дацягнуся. Так. Ну так, я тады альбо губляю вось гэтыя две крыніцы, альбо... Тут мне просто падабаецца гэтая выспа. Адзіна люкса няма, так, я згодны. З люкса можна... А, пачакайце, как алені яшчэ... А, не, гэта ежа. Не, пачакайце, алені ж як ежа ідуць, так? Тады. Не, тут нормально... Слухайте, гэта нормальная выспа. Ок, тут ок. Прадукцыі мала будзе. Ну, типу, молоточка у літаральна жалеза, а жалеза палепшана сколькі дае? 4 молоточки. Вось гэта яшчэ можа крыху будзе, але вельмі абмежавана. Бо карыца ў 4 радыусе. А слухай, она не дае шчасця? Ну, типу, мне ж усё роўна я магу яе апрацоўваць і шлях дае пабудаваць. Альбо гэта не гэтая частка цывы. Ой, там на аўтамаце ўсё ж такі дарогу пачалі будаваць. Ну ладно, няхай будуць. Просто гэта не той, каб вельмі патрэбна. А можа быць, я ўжо выйшаў з этого. По-моему, гэтай расы была цывілізацыя гэтай... Як яно? Дзе у нас цывілапедыя? Дапамога, вось. Цивилизации, дзе вы? Релігії. Цивилизации лідери. Меня цікавить Гаявата. Лідери Гаявата. Кіаваса, вось он. Так. Юніты рухаюцца праз лес і джунглі на хаўрусным тэрыторыі, быццам бы гэта з'яўлялася дарогамі. І гэтыя тайлы могуць быць выкарыстаны, каб рабіць спалучэнне паміж гарадамі пасля адкрыцця кола. Караваны рухаюцца скрозь лясы і джунглі, так быццам бы яны былі дарогамі. Вось гэтая штука. То бок, па сутнасці, у мяне хоць і на аўтаматыцы гэтыя пачалі будаваць дарогу, але гэта не толькі патрэбная рэч. З іншага боку, калі пачнецца як ён? Штось я хацеў сказаць. Што я слова забыў? Тут апрацоўваць трэба. А працаваць, ну, то бок я не магу апрацаваць і дарогу пабудаваць, так? Апрацоўваць у сэнсе, што каб юніт горада быў. Блін, для гэтай мэты я мог бы паставіць тады сабе горад вось тут. Альбо калі ёсць нейкая выспачка вось тут унізе, я бы там паставіў. Ну, зноў жа, мне, блін, караблей не хапае. Вялікі прарок. Можа быць, уплыў у Ереван, напрыклад, закінуць кацізм мой. Яму нельга тут. Не, можна туды? Добра, давайте паглядзім, што будзе, калі я яго туды адправлю. Разумеў, горад патрэбна. Так, сяброўства, добра. Нам бы, як толькі мы скончым з будаўніцтвам горада там на поўначы, нам патрэбна армію ўзмацняць. Фарбы две ёсць у мяне, і яна межы прапануе. Добра, няхай. Прадаем. А дзе я ўвогуле? Я вось на трэцім. Самыя адукаваныя. Мы на трэцім месцы. Адстаем усяго на 2 тэхналогіі ад самых топавых. Так, мне тут траюць пабудаваць дарогу, і гэта мае сэнс. Вось тут дарогу мае сэнс прям пабудаваць. Таму што гэта адразу спалучыць мяне са сталіцай, нягледзячы на тое, што порт будзе яшчэ будавацца. Так. І вось зараз выбар. Універсітэт? Не, універсітэт прям патрэбны. 7 ходов. А я могу набыть его просто? Университет 660 золота. Дороговато еще. Хоть я и по 75 уже золото генерирую ход, но это все еще дороговато. Я поспею. Давайте еще галеру. Одну галею. Блин, дочекаться каравел потребно. 16 ходов.
Не, я лепей штосьці іншае зраблю, каб не губляць час. Рынок. Ось такое часовае рашэнне. Цудоўна, гарады падспалучыліся. Ты у нас, калі ласка, просто чакай. Тут 5 гадоў і будзе пасяленец. Мы з пасяленцам поедем і расселимся. Блин, может быть просто 2 гарады поставить і все? Открытые мяжы. Няхай. Может быть, все ж таки просто поставить 2 гарады. Традыцыя хоць і губляе за межамі, ну, типу, эфектыўны за межамі 4 гарадоў, але гэта ўсё роўно не праблема, правильно? Типу, я знаешь, нічога такога не маю, правильно? Я нічога не придумал, традыцыя. Подвышая поширение в городах и дает культуру в столице, открывая висячие сады. Вось, бесплатная 15% рост и бесплатный акведук у першых 4 городах. Так само дозволяя набывание великих инженеров за веру. Додаткова з гарнізонамі, прадукцыі за кожныя 10 жыхароў. Дадатковы культурны будынак у першых 4 гарадах. Так, я просто не вельмі эфектыўна атрымліваю, але я магу ўсё ж таки спакойна сабе. Барбары знішчылі гандлёвы шлях, які мы ўставілі. Ну, вось, карацей, праблема адсылання далёка каравана. Там у нас караван знішчылі. Так, культура. Там рэлігія моя. Оп. Што? Ён не распаўсюдзіў яе? Колькі разоў яшчэ он можа распаўсюдзіць. Добра, у нас вось тут распаўсюдзілі. Куды б яшчэ так ляснуць нашу рэлігію. Ну і вось у Сіднеі мы тады ляснем. Будзем падвышаць просто ціск, каб у нас тут была канцэнтрацыя нашай рэлігіі. Так, ты чакай пакуль. І табе давядзецца абараніць гарады, там у 5 норма, 6 ужо цяжка. Ну, 5 просто яны ў тактычных месцах. Я бы ўзяў вось гэты горад, таму што яму будзе складаней на пачатку, а гэтаму гораду будзе папрасцей на пачатку. Таму 2 зараз гарады просто адзін за адным пайдуць. І нармальна дадзім рады. Але я кажу, у мяне ёсць прамежкавая стратэгія, няма канчатковай стратэгіі, гэта праблема. У мяне няма стратэгіі перамогі. Пакуль што. Ніякай. Ваенная перамога не. Прям не думаю. Я на гэтай вадзе буду бараніцца нармальна, а вось захапіць сусвет не. Што я магу яшчэ? Ну і мне вельмі балюча прыйдзецца ваяваць з англічанамі, асабліва ў індустрыяльныя... Калі гэта адбудзецца, то ў індустрыяльныя эпохі больш позна, і гэта лухта. Я там прайграю хутчэй ўсё са сваёй хаяватай. Ось. Дыпламатычная перамога, я не памятаю, якія тут, дарэчы, я вось зараз разумею, што нават перамогі дакладна не памятаю, якія ўмовы. Навуковая заўсёды, яна не вельмі змянялася на працягу гулень, мы можам у навуковую, у прынцыпе, спрабаваць ісці, тэарэтычна. Так, пасябруем з гэтымі і з Індіяй. Вось. Пагрозы мне прамой няма, адзіная пагроза гэта вось Егіпет, насамрэч, гэта адзіная пагроза для мяне. Рэлігія уключае настольныя гульні кожную нядзелю. Хацелася б, так. Гэта па магчымасці адбываецца. Дарэчы, наконт гульні кожную нядзелю. Гэта самае. Дзе ты там, калі там? Я не магу дачакацца пагуляць у Tainted Grail. Народ, карацей. Калі вы любіце суперскладаныя, якія-небудзь прям замарочаныя настолкі да халеры правіл, але атрымліваеце за гэта здавальненне, ачмурэнная штука Tainted Grail, па якой ну, польская гульня настольная, па якой зрабілі потым камп'ютарную гульню, так, і нават 2. Вось, і я вельмі раю настолку, я ў камп'ютарнай не гуляў, але вось паспрабавалі у першы раз на гэтых выходных, якія былі. Tainted Grail, блин, я хаджу, і я цэлы тыдзень хаджу, і такі, блин, калі ўжо наступны раз мы будзем. Але гэта будзе, я так разумею, праз яшчэ 3 тыдні, тыпу, бліжэйшы слот. Магчымасць, калі там. Ось. Можна праз тыдзень, нядзеля? Праз тыдзень жа занятыя. Нядзеля? Ну, паглядзім. Там наступнае выходнае пытанне. Гэта выходнае вольнае. Ну, не, ўжо не вольнае, насамрэч. Уже нядзеля вольная толькі. Ось.
Таму альбо ты Англію паб'еш, альбо лінейныя караблі цябе вынесуць. Так, у Англіі імбал юніт. Вось я за гэтага. Англія даволі на моры, я не спадзяюся, а яны зараз дамінуюць ужо. Ну, тыпу, калі мы дабярэмся да гэтых самых, да індустрыяльнай, ну, там, да позняй эпохі і ўсё капзда, там, нават нічога. Я ведаю, што ты едзеш на Кракаў, так. Хутчэй приезжай, блин. Где тебе там много сеть? Ожидаю Tainted Grail погулять. Так. Мне ламая прям, я прям ламая. Я не веду. Я вам вельмі раю усім. Tainted Grail здаравенная складаная настолка, але задавальненні просто до халеры. Хоць мы туторыял праходзілі там 3 гадзіны. Реально у гульні, у настольнай гульні ёсць туторыял. Типу па кроках просто вядуць, але вельмі ўсё зразумела становіцца, як што адыгрываецца. Вельмі незвычайная баявая сістэма і вось гэта ўсё. Так, давайте. Усё яшчэ, гэта ты ўсё яшчэ чакаеш. Мне спатрэбіцца. Вот яшчэ 2 хады да даследавання, добра. Пагадненне на даследаванне. А што, пачакайце-ка, можа быць, я зараз памылку раблю. Пагадненне на даследаванне, наколькі памятаю, блин, у розных частках просто по-рознаму працуе. Так. Я магу research, там, research. Давайте просто agreement. Research agreement, вось. Вы можете наладзіць стабілізацыю іншай дамову і пакуль у вас ёсць тыпу сяброўства, каштуе абодвум бакам грошы, цягнецца 30 гадоў на стандартнай хуткасці, калі яна скончваецца, вы атрымліваеце навуку ў залежнасці ад агульнай навукі, якую вы і ваш партнёр зарабілі падчас гэтага пагаднення. Аднак вы не можете атрымаць больш навукі ад вашага партнёра больш, чым вы зарабілі самі. То бок, калі ад пагаднення гэтага выйгрываюць 2 бакі, але выйгрывае ў большасці сваёй той, хто мае больш навукі і генерацыю. Ага. Ну, як праходзілі мы, як звычайна размаўлялі. Не, ну гэта частка, тыпу, з настолак выкінуць сацыяльную частку і не так весела, на мой погляд. Раней я, конечно, это самое душился, что, типа, блин, давайте хоть... Давно уже, в сенсе, что, типа, 5-7 годов назад, типа, мы на столке пришли гулять, чому мы размаўляем. Але, не, потом я зразумеў, что гэта вельмі важная частка. Типу, калі яшчэ. Так. Гэты город, Грэнд Ривер, что ты мне можешь прапанаваць до такого? Можно, конечно, побудаваць штосьці дадатковае, типу, вось гэтую святыню, рынок, універсітэт той же, альбо узмацняць просто. Про сколькі у меня будзе тэхналогія? Праз 13 гадоў. Не, спокойно, можна да яе яшчэ што-небудзь. Працоўная лодка не патрэбна, не? Працоўная лодка, дарэчы, спатрэбіцца хутка. Давайте я адразу пачнем будаваць. Workboat. 4 гады. Дарэчы, у мяне один караван жа раздзяўблі, давайте і яго побудуем таксама. Блин, з іншага боку ёсць універсітэт, які супер прям карысная рэч для мяне зараз. Давайте універсітэт. Хутчэй у навуку ідзем. Вось, і спалучэнне гарадоў у нас атрымалася. Ёсць гандаль са сталіцай. Цудоўна. Са сталіцай ўсё добра гандлюецца. Учора на ДНД адбылася перцешная сітуацыя. У мяне асталося 2 хп, да мяне падышоў друід, каб пахіліць дотыкам, але ён забыўся, што ён таксама атруціць дотыкам. І па выніку ён, вядома, пахіліў мяне, але перад гэтым дабіў. А ў сэнсе ён пахіліў, атруціў дотыкам. Як гэта, за чаго? Просто все заклёны, яны ж, типу, restoration, там, усе астатнія, яны ж лечаць у любом выпадку. О! Тут можна... Тут хоць і лясы, але мінус 2 ежы плюс 3 продакшн. Сумнеўна. Але можа быць нармальным. Блин, продакшн, конечно, было бы файн. Не, давайте ўсё-таки мінус лес. Лес бывай. Ён жаба раса нейкая, у яго атрутная скура. Ё-моё, то бок усе, хто... Што за... я ведаю, падаецца, я ведаю, хто... Просто не памятаю назву. Але не, у меня есть 2 варианты. Хто гэта.
Тыя, якія жывуць у чулце, такія жабакі ёсць, а ёсць жабакі з бездані. Я сумневаюся, што ён жабак з бездані, я думаю, што ён чултаўскія, просто атрутна слізкія. Так. Галея. Галея, ты... Усё яшчэ чакаем. Во, вось тут цікава. Ты у мяне вялікі прарок. Зараз мы прыплывем і як распаўсюдзім сваю рэлігію. Тут паслядоўнікаў сваіх распаўсюджваюць гэтых... як яны? Індыйцы сваіх праваслаўных засылаюць. Вось мы зараз, карацей, гэта ўсё вырашым. Грунгі гэта чултовскія, карацей, жабакі. Так. Пам-пам-пам, сталіца. Усё, гатовы першы наш пасяленец, так? Але мы адразу валім і наступнага робім. Вось, прыкладна такі расклад. Ты садзіся сюды, і мы разам гэтым юнітам... я іх спалучыць не магу? Ладно, пакуль пачакаем. Пачаканне. Распаўсюджванне рэлігіі, цудоўна. Кацізм распаўсюдзіўся і сюды. Дзе-небудзь яшчэ ляснуць. Можа быць прямо ў новы горад адразу вялікім прарокам. Хаця з іншага боку гэта губленне вялікага прароку. Слухайце, можа быць не, гэта праваславе ўсё ж такі ад расійскі, тут вялікі прарок расейцаў стаіць. Хутчэй за ўсё гэта яно разам. Аб'яднаць іх нельга? Альбо гэта ў іншых частках было толькі. Ладно. Так, ты далей не поплывеш. Добра. Просто реально хотелось бы объединать у один юнит и разом их рухать. Чакай. Так, ім зараз сваім вялікім прарокам зноў лясне, так? Давайте пачакаем. Калі ён паспрабуе зноў гэты горад гэта самае пераканаць, то я замест гэтага зноў яму знішчу ўзамен. Зноў жа, плюс 5 паслядоўнікаў. Можа быць, я другі раз просто... Колькі гэта дасць? 7 людзей будзе. Ага. Я магу, ў прынцыпе, зараз ляснуць, там невялікая розніца. Але ён тады можа згубіць. Не, я пачакаю один ход. Калі ён паспрабуе зараз Сідней зноў у праваславе перакінуць, ён паплыў кудысьці па сваіх справах. Ладно. То я мог бы раптоўна яму паднасаліць. Ну так, реально не аб'ядноўваюцца. Ну ладно, тады па крысе паплылі. Трошки дзіўна. Будзем плаваць. Ён паплыў у Ватикан. Давайте до Ватикана паплывем. Ватикан, ты не жадаеш чагосьці нейкага квеста, не? Няма такога горада, дзяржавы, які жадаў бы, каб я распаўсюдзіў сваю рэлігію там. Во, яны жадаюць, каб моя рэлігія была асноўная. У Мілане. Блин, далёка. Давайте ў Мілан тады паплывем і туды. Блин, 12 гадоў. Не, яно тако не варта. У прарока толькі адзін зарад, каб туды плыць. На жаль, у нас не той, каб добра справы ідуць. Дайце нам, калі ласка, 468 залатых адмоіць. На жаль, так не атрымліваецца. Ну, бывай, мужик. Выбачай, што так атрымалася, але 468, божух, ну уже. Дарэчы, блин, у меня зараз залатых-то, да халеры. Давайте ў сталіцы нешта набудзем. Адразу універсітэт. Вось так мы зробім. Просто адразу. Плюс універсітэт, які будуецца там 12 гадоў для сталіцы.
Так, Великая рака. Працоўная лодка у цябе ёсць. Можа быць, у нас ёсць магчымасць набыць у гэтага горада клетачку. Вось за 50 золотых, цудоўна. І я тады працоўную туды адразу адпраўляю. Во! На пяцёрцы толькі одна на клетку. Ага. Ну так. Не, просто типу у 6-й, по-моему, далі аб'яднанне, так? Ну, типу, то не глядзячы на тое, што правіла один юніт на клетку, што мне, дарэчы, падабаецца, як правіла. Мне не вельмі падабаецца гэтая лухта, што ў цябе мільён юнітаў на адной клетцы. Ну, типу, вось такое, пад канец. І гэта не выглядае як тактыка нейкая, альбо настолка. Мне падабаецца у цывілізацыі, што яна такая вельмі настольная, што ли. Не глядзячы на тое, што правіла тут да халеры і кантролююцца з большасці камп'ютарам, але адчуванне настолкі застаецца, так? Вось. І вось гэты момант, той, што у цябе мільён юнітаў у старых частках ёсць, ніякай прэтэнзіі, старыя часткі крутыя, але мне падабаецца момант канкрэтна баявой сістэмы. З 5-й, па-моему, пачынаецца гэта. Ось. Гэта не змена, якая шмат каму не падабаецца, але я лаяльна, спакойна паставіўся. Мне гэта раздражняла з першай часткі ўвогуле. Даецца пасля 4-кі толькі один юніт на тайл. Так, по-моему, 5-я першая была. Вельмі шмат, памятаю, людзі незадаволены былі. Для мяне гэта пазітыўная змена. Вось. Кожны юніт стаў больш індывідуальным для гэтага. Ну, за гэтага. І у цябе адчуванне... Можа быць, я бы дазваляў, тыпу... Ну, можа быць, занадта брутальна нават один юніт на тайл, так? Але, можа быць, было бы нармальна, калі бы гэта было, там, 2 юніта на тайл. Вось. Хаця з іншага боку яны дадалі, по-моему, нават тут ёсць арміі, альбо гэта ў 6-й уже дадалі арміі і фармацыі. Типу, пры жаданні, каб некалькі юнітаў было, рабі армію з гэтага. Больш складаную канструкцыю нейкую. Вось. Якая можа атрымліваць бонус таго, што яны там цэлым атрядам здаравяным б'юцца. Хаця, можа быць, і тут уже было. Так, лучнік. Нам бы яшчэ абарону якую ў сталіцу адправіць, так? І я думаю, лучніка яшчэ пабудаваць. З іншага боку, гэта Гранд Рівер, якому лепей што-небудзь сваё паляпшэнне нейкі рабіць. Давайте калізей. Каб настрой рос. Так, гэта у нас нічога не можа зрабіць. Ты у нас адпачавай. Канец года. А чаму толькі... Ну ладно. Блин, я до Ватикана неяк бы добраться. Там проплыть можно же, я спадзяюся. Зараз вызначыцца, што до Ватикана не проплыть ніяк. Як я яго заўважу ўвогуле, якім цудам. Не, вось оно. Усё нормально проплываецца тут. Працоўная лодачка, давай-ка. Плюс золото, плюс те самае. Цудоўна. І шмат ежы. Гранд Рівер будзе нормально так расці па памерах. Плюс 5 ежы, так? Цудоўна, нормально. Там уже, в принципе, 10 жыхароў у этом городе. Так. Чакаем. Зараз будзе новы горад і рыхтуецца ўжо яшчэ наступны. Адразу сваю гэтую галею. Ах, ён мудак. Так. Ці змяняе гэта нашыя планы? Літаральна один ход і я... Мне горад паставілі, ну амаль там, дзе я хацеў. Але гэта блакуе яшчэ дадатковыя клеткі. У мяне больш салодкі горад атрымаецца. Калі я зараз возьму і набуду просто клеткі суседнія, вось гэтыя, то бок вось гэтыя дзве ежы, так? То нармальна яшчэ. Але гэта падымае пытанне, ці мне ставіць тут горад і потым вось тут, альбо адразу просто вось тут. Я думаю, што гэты горад будзе мацней зараз. Я разлічваў, што я тут магу нейкую там, ну, з-за таго, што тут больш тэрыторыя для будаўніцтва, ён будзе лепей, але зараз гэта вельмі падрызае карысць яго. 5 навукі, канешне, круто, але я магу і, блин, ну там там просто дзве ежы гэтыя, і гэта ежа, ў прынцыпе. Гэты горад таго не варты. Мы справа ляснем. Колькі я буду плыць, мне спатрэбіцца 10 яшчэ 4 хады туды плыць. Просто з-за таго, што я не магу па прамой тут праплыць. То бок я буду
у пасяленцаў будзе 2. Хаця ведаеце што, тут пасяленец новы гатовы. Мне стычом нешта сталася. Пра секунды 3 пасля загрузкі старонкі просто нафіг знікае поле ўводу паведамлення. Чытаць чат можна, пісаць нельга, а ўзнагароды ўвогуле не з'яўляюцца. Калерэгу ведаю. Даецца больш чым 5. Я не памятаю просто колькі пасяленец ходзіць. У пасяленца колькі 2 мува, так? Ён зробіць раз, 2, 3, 4, 6 гадоў. Думаешь, што варта было паставіць? Я просто сам не упэўнены. Shadowban. Не, калі Shadowban, то ён так не працуе. У Твічы, у самого Твіча няма ўбудаваных Shadowbanаў ніякіх, наколькі я ведаю. Ёсць тайм-ауты, але тайм-аут вам літаральна пішецца тайм-аут і ўсё. Канец. Нічога больш такога. Не, пардон, удакладню. У Твіча няма шэдоўбанаў, які я магу кантраляваць. Ну, тыпу, пад маім кантролем як стрымера. Ёсць шэдоўбаны ад самой платформы. Вось гэта ёсць. І як яны працуюць, я не ведаю да канца. Таму што я ведаю, што некаторых гульцоў... Ёсць адзін глядач, я выбачаюся, я просто забываюся нікнейм, ён складаненькі, у мяне як слова не запамінаецца. Але аднаго з гледачоў адзначае заўсёды як падазроны глядач. Падазронага гледача адзначае, але ў некаторых выпадках падазроных гледачоў штосьці у мяне прагляд падвіс. Зараз мяне Twitch зашэдоўбаніў. Так, абвалілася трансляцыя нармальна. Я толькі пачаў казаць пра шэдоўбаны ад Твіча, і Твіч такі, ну ты, крацей, не выдавай сакрэты, калі ласка, мы цябе зараз забанім к хренам. Зразумеў Twitch, я больш так не буду, калі ласка не бань мяне. Так, гляджу, падзенне па фреймах вельмі жорсткае, але падаецца мы вярнуліся, так? Трансляцыя ідзе. Я толькі пачаў у шэдоўбанах размаўляць, адразу Twitch вырашыў, што трэба мяне гэта папярэдзіць. Ну, рэальна там нармальна так дропнуліся фреймы просто раптоўна да Twitcha. Таму я загадзя набіраю паведамленне, перазгружаю старонку і пахутка майго капіпашу і адсылаю. У Твіча ёсць магчымасць неяк адчыніць чат, можна адчыніць у асабнай вокладцы, так? То бок ты тэарэтычна можаш глядзець трансляцыю і трымаць вокладку, калі ў цябе, ну, тыпу, не з тэлефона ты глядзіш. То ты можаш трымаць вокладку чата асобна проста і яе перазгружаць. Ось. Ну, конечно, гэта такая часовая тыпу хрень, таму што гэта нейкая лухта з Твічом. Я пра шэдоўбаны, карацей, расказваў. Зараз возьме Твіч зноў мяне пад гэта самае, тыпу, цішэй не расказвай. Што я заўважыў? Аднаго гледача адзначае як падазронага. Я бачыў як іншага гледача, таксама некаторых іншых гледачоў, якія, ведаеце, там рэальныя боты. Іх таксама адзначае як падазроных гледачоў, але іх паведамленні нават у чат не адпраўляюцца. То бок, я бачу паведамленне, ніхто іншы не бачыць. Вось так, нават мадыратар, ну, тыпу, арыгана не бачыць. Хаця, можа быць, гэта праблема абмежавання андроіда, так? Таму што яна з тэлефона звычайна глядзіць. Вось, і разумееце, так? Яно вельмі незразумела працуе. То бок, кагосьці можа зашэдоўбаніць, я магу гэтае паведамленне... Я, калі адказваю на некаторыя паведамленні вось гэтага чалавека, я не ўпэўнены, я просто зноў жа, я просто нікнейм не памятаю чалавека. Вось, там чалавек, там дакладны чалавек, я ведаю, таму што я, ну, тыпу, там зразумела, што чалавек канкрэтна, і нават не копія каго-небудзь, тыпу, якога-небудзь з гледачоў, просто звычайны карыстач. І чамусьці яго адзначае як падазронага карыстача. Хаця паведамленні паказваюцца ўсё, я зразумею, што ён нармальны, але адметка... Вось, адметку падазронага я бачыў. Так, учора, па-моему, нават быў, просто заходзіў. Там нармальны глядач, просто не вельмі актыўны. Так, там абсолютно нормально, там чыста. Ну, я як бы... Але Twitch адзначыў як падазронага гледача, і кожны раз, калі ён заходзіць, кожны раз ёсць адзнака на чалавеке. Это вельмі дзіўна, у іншых выпадках я заўсёды гэта бачыў на вельмі відавочных ботах. Прям вельмі відавочных ботах. Так, па-па-па-па-пам.
Я не упэўнены, што мне ў сталіцы. У сталіцы давайте дададзім... Мне блага было бы дадаць сцены і іншыя, каб абарону падвысіць. Таму што я вельмі клапочуся за сваю абарону зараз. Мне падаецца, што на мяне хутка могуць напасці. Баракі было бы... Ну, военную сілу, карацей, узмацніць сваю. Але рынок... Давайте рынок зараз. Так, я зараз думаю. Так. Сангай можа хутчэй цябе там горад паставіць. Вось я за гэта трошкі клапачуся, але я рызыкнуў. Так. Ватикан, атрымай сабе рэлігію маю. А вось гэтага пасяленца я просто адпраўлю без абароны, нават без нічога, просто па плыве. Это я таксама шалёны нейкі, але я паспрабую пасяленца ўсё ж такі тыркнуць тут горад. Раз, два, 3, 4, 5... А не, раз, 2, 3, 4, 5. 5 гадоў спатрэбіцца. Блин, ён там расцецца культурай, хутчэй за ўсё, раней. Я вельмі расцяжачку раблю. А пачакайце-ка, чаму? А, гэта галея, ось чаму. Я такі, чаму мне ён так далёка плыве? Так. Бум. Это не банрельеф, а экстремак. Так. Я кажу, я спрабую быць максімальна празрыстым, так? Хаця з іншага боку з шэдоўбанамі якраз такі, калі ну, просто гэта ўжо трошки ўсплывала. Адзіны шэдоўбан, які ў мяне пакуль яшчэ ў працэсе, гэта незалічванне пунктаў на чалавека. Ну, типу, калі копію робяць, ну, типу, просто дадатковы аккаунт ствараюць і робяць галасаванне. Вось на гэта запланаваны шэдоўбан, што ў пэўны момант альбо колькасць пунктаў знізіцца, альбо упадзе да нуля. Ну, типу, абсалютна не залічваюцца просто. Вось, але гэта адзіны шэдоўбан, які я планую. Я яго трымаў у сакрэце, але, ну, такая сітуацыя, што просто там канфлікт узнік. Вось, гэта абмяркоўвалася ўжо ў адкрытую. Это адзіная штука. Таму пакуль на такое у мяне толькі бан аўтаматычны. Ну, просто бан ёсць на копію, типу, чалавека. Як вызначылася, гэта таксама мае дзіўную сітуацыю ў Твічы, што баніцца яшчэ і чалавек, які трымае гэты аккаунт. Типу, ну, Твіч ведае пра... Калі, я так разумею, з адной пошты створаны аккаунт, то ён таксама аўтаматычна як бы баніцца на канале стрімера. Вось. Просто што гэта ўжо ўнутраная нейкая кухня Твіча, пра якую я не ведаў. Вось. Так. Так. Асенніка, дарэчы, у нас паспявае амаль за ўсім. Яна ўжо набудавалася. Ну і нарм. Не, ну гэта мае сэнс. Просто, ну, ідэя была ў тым, што адзіна, што мяне напружвае ў гэтай сітуацыі, гэта наяўнасць типу інфляцыі пунктаў, калі ўсе, ну, справядліва галасуюць. Это асноўнае, чаго я жадаю пазбавіцца. Вось. На жаль, Twitch не дае нармальных інструментаў для гэтага. Ну, мне прыходзіцца свае сістэмы рабіць для гэтага. Дадатковыя. Канешне, я магу зрабіць нейкі бот тэарэтычна. Я не ведаю, дарэчы, гэта працуе ці не. Магу ли я зрабіць бота, які бы выдаляў паведамленні чалавека ўсе. Але гэта нейкая лухта. Ну, типу, прасцей ужо сродкамі Twitch'a просто затаймауціць альбо забаніць. Я падазраю, што магчымасць вынесці чат у асобнае акно робіцца нейкай кнопкай, якая ў мяне таксама знікае. Можа быць. Слухай, я зараз нават не праверу табе. На жаль. Так, але такое магчыма. Такая падстава можа здарыцца. Нацыянальны колледж. А што ў мяне генеруе больш за ўсё навукі? Тут 31. Тут 40. О, блин, не, гэта калі нацыянальны колледж і будаваць, то ў сталіцы, мне падаецца. Блин, файна было бы, конечно, побудаваць. Там прям просто плюс колькі? Але з іншага боку, плюс 50 навукі. Просто гэта ў той жа момант і адзіны горад, які можа хутка яго пабудаваць. І я ўжо пачну атрымліваць гэты бонус. Я думаю, што варта тут прям ляснуць.
Пасля нового города коледж спыняе будоўлю. Але малаточкі ж на яго пайшлі, і ён, типу, не скончаны праект, альбо ён прырываецца праект. Ён спыняе, альбо прям валіць будоўлю ўсё. Дарэчы, пра выдаленне паведамленняў. У мяне, як у мадэратара, няма такой магчымасці. Раней была года 2 таму, потым Twitch прыбраў. Я не ўпэўнены. Прырываецца, то бок так, гэта як з цудам. Ну, добра, зразумеў, тады я гэтага рабіць не буду. Баракі пабудую, няхай буду. Яны мне патрэбны будуць, усё роўна. Я не ўпэўнены, ці ёсць у мяне зараз, просто што ў бота... Я зараз выбачаюся, я просто тыркну. Арыган, выбачаюся, калі выдалю тое зараз паведамленне выпадкова, я зараз у інтэрфейсе пакалупаюся. Так. Не, гэта вось тыпу бан цябе цалкам. У паведамлення. Слухай, я не ўпэўнены, што я магу выдаляць іх. Просто у гэтым самым у бота ёсць там метады нейкія, якія тыпу на выдаленне, просто яны могуць быць старыя. Не, я не бачу, каб такая магчымасць была. Только можа і няма ў мяне такой здольнасці таксама. Можа быць просто прыбрана як факт. Але мне не падабаецца гэты канцэпт. Не, ну, тыпу, хаця не, выдаленне паведамленняў мае сэнс у выпадку, калі ёсць мадэратары, якія, ну, тыпу, калі мэта мадэратара сачыць за спойлерамі. Тыпу, калі ў чаце хтосьці закідывае спойлеры, мадэратар просто такі, о, гэта спойлер, выдаліць гэта паведамленне. Вось, але я не ведаю нават. Раней была просто каманда, калі тыкаеш на паведамленне, я пару разоў свае выдаляла, потым знікла. Я табнуся, потому что можа быць у мяне інтэрфейс. З-за таго, што гэта інтэрфейс з прагляда стрима, можа быць, я праз Twitch сам. Мне просто цікава, тыпу, цікавая тэма. Я ніколі просто гэтым не займаўся, не разбіраўся, і мне вось, як бы, калі ўжо ўзгадалі, давайте ўжо пагляджу. Шпіён, так. Не, мне падаецца ніяк. Калі гэта і можна, то я не ведаю як. Я гляджу на паведамленне. А сваё я магу выдаліць? Welcome to the chat room. Слухайте, а дзе ў мяне? У мяне то же самае, што ў Барыса Геннадьевича. Што? У мяне няма поля увода на Твічы абсалютна. Я не магу нічога зрабіць. То бок вось я зайшоў у чатку, і ў мяне няма магчымасці набраць паведамленне. Пачакайце-ка, у мяне няма і ў праглядзе Твіча Twitch што ты нарабіў. У мяне ёсць у OBS. У OBS я магу уводзіць, але OBS трошки асобная штука, якая працуе па сваіх правілах. Вось маё паведамленне. Што за лухта? Зялёны куфарчык, лухта нейкая. Я реально не магу Твічу блага. Я думаю, што Твіч захварэў. Таму што ён можа... Слухайте, мне падаецца, гэта адбылося ў той момант, калі... Блин, я не ведаю, Твічу дрэнна, карацей, чат. Што не дрэнна Твічу, калі у іншых стрімераў будуць якія багі, не здзіўляйцеся. Это реально гэта нейкая праблема ў Твіча. Дзіўна. Смешна і дзіўна і жудасна трошки адначасова. Вітаю, нашыя індзейцы дабраліся да рэнесанса. Мне реально, мне та ж самая праблема, што і у Барыса Геннадьевича. Я толькі з OBS магу адправіць. О, глядзіце. Ідэальна. Усё, я раптоўна праз 2 хады, праз 3 хады даплыву туды. Чакайце-ка. Я не магу туды даплыць. Тупая сітуацыя. Карацей, у мяне могуць паселенцы даплыць, а я даплыць не магу. Таму што у мяне гэта не каравелла, яна не мае доступу, гэта галея. Заўсёды можна абвінаваціць мяне, гэта ж я тут баню выдаляю і разводжу карупцыю. Гэта самае. Я абвяшчэнне ўсяму чату, так? Хто чуе, хто не чуе. На Арыгане трымаецца нахрен увесь Twitch, так? Давайте пачнем з гэтага. На Арыгане реально трымаецца ўвесь Twitch. Не абражайце Арыгану. Добра?
беларускі Twitch вельмі моцна трымаецца на арыгане. І усе стрымеры ёй вельмі ўдзячныя. Так што, ну, акрамя малатка, які я так і не зразумеў, чаму ён цябе забаніў шчыра. Вось, не абражайце Рэгану. Яна добры чалавек, які нічога нікому не нарабіў. Канешне, я разумею, што у вас усё жарцікі. Я таксама, я разумею, жарты ёсць жарты, але не абражайце Рэгану. Вось, добра? Ось, яна нікому, яна не стварала сабе ніякіх аккаунтаў, не прыдумвайце, няма такога дадатковых, нічога яна карупцыю не разводзіць. У Казінычы ёй у Рудзі рэальна проста шчасціла, як бы ніякай, нічога такога няма. Я разумею, ўсё куплена. Я разумею жарцікі, проста што гэта самае, ну, разумееце, так? Жарцікамі таксама ёсць межы. Ось, не абражайце Рэгану. Цудоўны чалавек, цудоўны мадэратар, які ратуе ўвесь беларускі Twitch, і я вельмі ўдзячны. У мяне на канале Рэгана за ўвесь час, я нікога за ўвесь час не забаню. Ну ладно, один раз забаніў, і то за справу, і то не так даўно было, так? Вось, і то разбаніў адразу жа. Дык вось, просто што на гэтым канале пакуль банаў няма, акрамя толькі банаў рэальных ботаў, прям відавочных абсалютна ботаў, якія прылетаюць да нас, і гэта ключна ўсім зразумела, кожны абсалютна разумее, што гэта бот абсалютна. Вось, таму нічога такога, ніхто не мьюціўся у Я Арыгане за 2 гады так і не выдаў ніякіх правілаў, што мьюціць, што не мьюціць на канале. Яна не ведае, якія правілы на гэтым канале. На гэтым канале 2 правілы: паважайце стрымеры, паважайце чат. Я бы дадаў яшчэ паважайце мадэратара. Вось, 3е правіла, але гэта самае, ну, тыпу, усяго 2, іх не так шмат. Вось, дзякую Арыгане, вось, это самае, падняць трошкі ёй настрой, таму што гэта самае, усё добра, не варта таго. Так, што я хацеў? Я хацеў даследаванне новае браць. У нас мы да астраноміі дабраліся, у нас ёсць каравеллы, у нас ёсць абсерваторыі. Гэта дадатковая навука і даследаванне, плюс у нас юніты зараз могуць рухацца, ну, на гэтых самых, на караблях. Ну, калі мы пасадзілі які-небудзь новы юніт якогось пасяленца зараз, яны могуць праз акіян рухацца, нам каравеллы патрэбна хутка. Але мы пераходзім у эпоху рэнесансную, у якой пачынаецца прыкалдэсы. Мы можам пайсці адразу ў фрэгаты, нам патрэбна адразу фрэгаты. Я думаю, нам трэба забіць на ўсё і адразу фрэгаты ляснуць і потым разбірацца. Я зараз гляджу на гэту новую мотку, і я спрабую зразумець, што яна спрабуе, ну, тыпу, яна прыгожая, але не магу зразумець эмоцыі, ну, тыпу, як у чым эмотка. Ось, не чытаецца мне. Ну, таму што яна можа не падобная на звычайныя іншыя эмоткі. Ён вас так, ён так бачыць, а ў чым, тыпу, эмотка? Ну, тыпу... Гэта не так, боже. Я не думаю, што гэта яно значыць. Я не думаю, што гэта яно. Так. У нас з'явіліся шпіёны. Шпіёны? А як яны тут працуюць, я ўжо не памятаю. Пераселіць шпіёна. Куды мы яго адправім? Куды мы адправім? Цывілізацыі, бла-бла-бла, патэнцыял, іракезы. Куды яго назначыць? Вось зараз выбар. Я магу адправіць яго ў свае гарады альбо ў чужыя. Англія, мне падаецца, яны больш высокія па тэхналогіях. Лондон. Дыпламат альбо шпіён? Я не ўпэўнены. Як табе сказаць, заказ быў на сярэдні палец, атрымалася яшчэ больш непрыстойна, на мой погляд. Окей. Ладно. Не, ну, тыпу, ён здалёку нешта чытаецца, але нешта дзіўна.
інстанції мотки, каб у вас завжди стояв. Ага, позитивненько. Зрозумів. Окей. Я бы лепей, ну ладно, не, яго эмотки я тут рацыі не могу мець. Я просто, калі про фанк ідзе гаворка, я бы уявіў сабе... Слухайте, а фак, дарэчы, нельга на Twitch... Слухайте, яго можна на Twitch? Я просто, по-моему, эмотки ў пэўны момант іх все прыбралі падобныя. І, по-моему, нельга нават звычайныя эмоджы карыстаць праз панельку Твича, як мінімум. А, по-моему, фак прыбраны. Не? Я не ведаю. Хто ведае, то і распавядзіце мне. Так. Шпион. Давайте шпиона у Англию отправим. Нехай подорожничаем. Так, и Елизавета так само у Ренессанс отправилась. Интернет на этом же самом ходе. Можно технологии ці брать. Я вось думал, але розница у нас у технологиях не такая великая з Елизаветой этой. Зараз поглядим яшчэ знову социалку нашу, демографию. Глядзім. Вось, мы на третьем месцы. Не, на першым месцы, дарэчы, знаходзяцца іншыя. Індыя знаходзіцца на першым месцы. Пам-пам. Так, гэты горад. Давайте... не, новыя гарады зараз будуць. Каравеллу. Вось Каравеллу нам патрэбна дакладна. Так, і новы горад вось сюды пойдзе. Я спадзяюся, гэтыя коні не зловяць маіх пасяленцаў, таму што тут літаральна прям в упор. Трэба было страляць за Каравеллу. Не за Каравеллу, за гэтую штуку. Ёсць. І гэта... ну так, звычайны, так, нічога такога. Усё ж такі ёсць, добра. Фак нельга, а вось Вінцюсей ніхто не забараняў. Замееш шпіёна, ці паглядзі, калі Елізавета пачне лінейкі будаваць. Ну, ён агляд праз 3 хады яшчэ гэта самае робіць. Я магу даведацца, які тэхналогіі ёй вядомы ўжо? Гандаль. Я не магу паглядзець проста скрозь гэта зараз навуку, так? Это ў іншых частках было. Колькі ў яе? Яна менш золата, чым я генерую. Ну, добра, хоч трошки наперадзе. Это праз мабілку. Ага, зразумеў. Адразбан. Нет, просто я чуў, што, тыпу, Twitch неяк, тыпу, гэта блакуе. Просто што я зараз не назіраю, каб ён блакаваў, правильно? Чым як бы сэнс? Давайте ослабим. Блин, я просто боюсь, што ён просто забярэ ў мяне маіх гэтых юнитов. Калі ласка, не ідзі. Калі ласка, не хадзі туды. Барбара, стой там. Вось зараз будзе сам прадзёб, што ў мяне мінус горад будзе. Ну, в сэнсе, што они пабудаваны. Усё, цудоўна. Так, яшчэ раз вымяраем міліметровачка наша, так? Раз, два, тры. Раз, два, тры патэнцыйна нават на каней, але каней мы ніколі не атрымаем. Усё, ставім тут горад. Цудоўна. Як там было бінга-бонго? Добра, будзе бінга-бонго. Зараз у нас горад заснаваўся. Ён акве сасме. Але як я цябе пераназваць-то? В сэнсе, а ці пераназваць-то? Альбо яго проста... Не, пачакайце-ка, я тыркнуў, і ён адразу назваўся. Я не разумею. Я не упэўнены, як назваць горад. Я пайшоў у інтэрнэт. Выйшаў я неяк у інтэрнэт і спытаў я. Дарэчы, ўсё у хроме ў мяне няма ніякай магчымасці пісаць паведамленні зараз у чат. Што 0. Так. How to... Где там моя ангельская, польская клавиатура ангельская. How to rename cities Civ 5.
Сказано City Manager і роўненька пад назвай маленька... А, вось, усё, там незаўважненькая Edit. А божухна. Вось гэтая кнопачка. Усё. Бінго, бонго. I'm a bingo bongo man. Тери-тери-те, що це там, не пам'ятаю слово. Па-па-па-па-пам. Так. І гэты горад, яму шмат чаго насамрэч патрэбна. Яму працаўнікі патрэбна ў першую чаргу. А, не, пачакайце-ка, не працаўнікі яму патрэбна, яму абарона патрэбна. І мы зараз просто набываем для абароны лучнікаў. Вось. Вось што карысная, як бы, штука будзе. Так? Далей, тут жа будуем. Гэты горад хутка вырасце адносна. Ну, зараз ён кажа, што 38. Грэнарі, так. Што ён апрацоўвае? Што ты апрацоўваеш? Толькі гэта? Неяк ты дрэнна абраў, давай вось гэта залочым цябе пакуль. Грэнарі было бы файна. О, давайте адразу тайл яшчэ набудзем вось гэта, каб не канкурировать за яго потым. Магу я працаўніка купіць? Працаўнік 310 залатых. Ну, насамрэч пару хадоў будзе працаўнік. О, яшчэ незадаволенасць. А ё-моё. Блин, усяго патрэбна. 36 хадоў да гэтага. Давайте Грэнарі, каб рост быў хутчэй. Так, столица. У столицы. Гильдия письменников. Есть пэўна незадаволенасць. Давайте стены, бараки вось гэта у столицы зараз нагоним. А то отстаем крыху. Амфитеатр задоволенность дае? Не дае. А чё, откуль у меня столько незадоволенности? А, потому что, ну, по сутности новый город, так? Гарды растуць на толькі за 1/4 хуткасці нармальнай. Пам-пам-пам. А чаму такая незадаволенасць? А, таму што можа быць апрацоўка. Не, вы зараз з-за таго, што дарога будуецца, яна незадаволеная. Ладно. Разбяромся. Давайте рэлігійны будынак тут будзе. За 2 хады ўсяго будзе. У нас з'явіцца. Так, і тут гандаль. О, 15 золотых можна. 1 навукі мы будем атрымліваць. Давайте 15 золотых, няхай. 15 золотых і 15 золотых уход. Гэта вам не гэта. Вось, і тут. Я не магу нават тут паставіць свой горад, таму што ён занадта блізка да да іншага. Тады мне просто губляецца сэнс у гэтым горадзе абсалютна. Я магу дацягнуцца тэарэтычна да той рыбы, але гэта такая ўжо душнілаўка будзе проста бессэнсоўная. Вітаю, паладзін. Не ведаю, гэты горад нейкі бессэнсоўны становіцца. Амаль 0. Тэарэтычна, ну, тут тое ж самае. Тут мрамор толькі ёсць, дарэчы, які шчасце дасць. Рулетка была ўжо? Не, яшчэ не было, але хутка будзе. Па-па-па-па-пам. Слухайте, мне падаецца, мрамор вось той, які справа, гэта рэальна самая моя лепшая опцыя. Вось тут горад літаральна просто для мрамора. І тут да ежы можна будзе дацягнуцца крыху. Ну, не, ўсё роўна лухта нейкая атрымліваецца. Прям лухта. Пум-пум-пум. Альбо сланы. Вось тут. На Don't Starve Together адпраўляецца колькі? 2500, дзякую вялікі. Нагадваю, о, бізоны ёсць, дарэчы. Але гэта ежа, это не лакшери. Во, дарэчы, патэнцыйны горад на 2 лакшери. Просто тупо для двух гэтых самых для шчасця. Але зноў жа, а навошта? Калі ён нічога іншага больш рабіць не будзе. Вось тут патэнцыйны горад можа быць. Далёка каля Москвы, там, каля рускіх. Хаця з іншага, блин, я не ведаю. Не мрамор, а мармур. Выбачаюся, так. Блин, кіты. Я не ведаю.
Нешта лухта. Мне нічога не падабаецца з гэтага. Яно альбо занадта далёкае, мне незручна гэты горад будзе падтрымліваць, альбо просто забіць і ну, утрымліваць тую тэрыторыю, якая ў мяне ёсць. Пажарце коцікаў. Так, буду. Зараз будзем крыціць, можа, рулетку, і я планы на свой... Блін, просто мне пасяленец адзін, які нікуды не ідзе. Хацелася б з ім нешта зрабіць. Можа, рэальна вось сюды прям ляснуць? Ну, альбо просто пасяленца распускаць неяк не хочацца. З іншага боку, вось тут нейкі цікавыя. Тут, я так разумею, цуд света ёсць нейкі, альбо штось такое. Вось тут мог бы быць даволі неблагі горад. Да солі ён не дацягваецца, да ежы дацягваецца, да коней дацягваецца, але, ну, зноў жа. Это тое ж самае, што я для мармура буду рабіць. На транзістар адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Лухта, слухайце, насамрэч лухта. Прям гэты горад быў бы добры, а вось астатняе ўсё пад сумневамі. Я адпраўлю гэтага пасяленца назад на сваю тэрыторыю, пусть плыве дадому. А я разведаю новую тэрыторыю просто. Вось тут гэтай каравеллай і буду шукаць нейкую новую лакацыю. Вось можа быць вось тут штосьці цікавае можа быць. Дарэчы, мне падаецца, яно адрэзана ад усіх астатніх, і тут канкурэнцыі можа не быць увогуле. У мяне можа быць зямля... Так, дакладна, ніхто да яе даплыць не мог дагэтуль. Як цудоўна, я зараз сюды паплыву. Вось гэта новая зямля, якую можна будзе сабе заняць. Так, давайте круціць рулетку. Можна, дарэчы, было бы адразу гэтага пасяленца просто туды адправіць і даследаваць, але там барбары хутчэй ўсё, я не ожидаю з ім сустракацца. Так, рулетанька нашая. Оп. У вас чорны экран, все нормально. Гэта ўсё по плану, выбачаюся. І алёрта не было на оверлорда другого, гэта таксама нормально, таму што я алёрта на гэтым сцэне не зрабіў. Усё яшчэ. Эй, спиннер. Открывайся. Ёсць. Ён павінен быў уже у захопу вам пайсці нормально. Так, ёсць. Мільён рекламы, як звычайна. Тынц. Обновить спис. Ставить, что у нас есть. Пам. Пошло. Негледзячы на тое, што у нас ёсць літаральна за один пункт. Гэта самае, гэты баг пакуль не выпраўлены, калі-небудзь выпраўлю. Вось, ёсць магчымасць зрабіць вельмі мала пунктаў на гульні. При жаданні. Прыбіраю нашыя каапы, усе акрамя Don't Starve Together. Гэта, нагадваю, тут скам-машына. Ну, блин, як вы думаеце, адкуль понабралося гэтых скам-машын? Адкуль крыніца, скам-крыніца з'яўляецца? Карацей, што я хотел сказать там? Вылетело з головы. Мы збіраемся, мы абіраем гульню на чацвер зараз, каб вы разумелі. Гэта у нас чацвер абіраецца. Так, дзе у нас каап? Каап Римволд, Маджика. І ўсё мне падаецца. Стрымналад ён і без каапа там нормально можна даць рады. Хаця я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што там будзе. Так. Добра. Зрабіць, каб падчас галасавання выдаляліся гульні, дзе менш за 100 дайсаў? Не. Там праблема ў механізме, як гэта ствараецца. То бок, чалавек можа перанесці любую колькасць дайсаў і ад яе лічыцца. Але, па ідэе, павінна быць акругленне не толькі на пераносе, але яшчэ на тым моманце, калі вы здымаеце дайсы. І... манітор прыехаў. Зараз момант, зараз. Гэта манітор, карацей. 2 гады я сядзеў без другога манітора, стрыміў, і гэта было складана. Зараз.
Так, я вернулся, забрал сам монитор. Карацей, так, 2 гады я стрыміў без другого монітора, і гэта капец незручна, я вам скажу. Лепей мець монітор дадатковы. Так. Зараз выбачаюся, засталося толькі зразумеў. Вельмі падыходзячы мем. Так, монітора мне не хапала для шчасця, і гэта тое, што было прям патрэбна. І для гэтага яшчэ кронштейн там адразу ўсё адным прыехала. Добренько. Так, чат. Я паўвыдаляў, пакруцім рулетку і потым абмяркуем галасаванне і вось гэты адзін пункт. Але пакуль няхай ён застаецца, я насамрэч яго пакіну, можа быць, нават ніяк управляць не буду. Можа быць, я яшчэ падумаю. Так, і я колер хацеў змяніць. Колер. Што мы не тыркалі? Мне падаецца, мы ўжо большую частку з гэтага ўсяго ператыркалі. Я просто звычайна абіраю, каб яны кантрастныя былі, а не просто там, ну, падобныя колеры. Там даволі шмат аднолькавых. Перамешваем, каб гэта ўсё больш драматычна было, як звычайна. Таму што опцыі ў нас маюць розную вагу, і у тыя гульні, на якіх больш пунктаў, у іх большая верагоднасць перамагчы. Круцім. Darkest Dungeon у нас перамагае. Забіраю адразу назву і уставляю нам. Будзем працягваць захаванне, якое у нас было яшчэ з папярэдняга разу. Пакрысе праходзім яго. Так, Darkest Dungeon 14290 ёсць. Яе было 14290. Доўненька. Дадаю сёння 22-е. Пераможца. На вылет у нас нічога не будзе, больш за тое зараз. Па рулетках мы не будзем выкідваць гульні. І яшчэ другое правіла, што гульні, у якіх больш, ну, на якіх менш за 14 дзён яны не вылятаюць у нас. То бок, ну, у нас спіс заўсёды актуальны. Хтосьці ды галасаваў за гульню за апошнія 14 дзён. Карацей, пра перанос пунктаў. А чаму яно праклята мне нейкі крывы? Няўжо яно такое... Калі яно паспела стаць такім маленькім? Таму што я зменшыў акно. Гэта... Не, ўсё, зразумеў, гэта цывілізацыя так дзіўна. Просто мне зменшыла гэта акенка. Я што хацеў сказаць. У галасаванні ёсць там, у пераноса пунктаў ёсць баг. Калі пераносіцца пункты, ён бярэ столькі, колькі вы указалі, альбо ўсе, якія даступныя, калі вы не указвалі дакладную лічбу. Дык вось, просто указаць можна любую, і яна будзе зробіць. Падыход просты. Калі вы указваеце непоўную лічбу да десятых, якая не акругляецца, ён бярэ, акругляе ўверх да десятых, калі можа, калі у столькі пунктаў у вашых ёсць. Калі іх няма, то ён акругляе да уніз, наадварот, да десятых. Так? Трэба неяк палічыць, чые дайсы перамагаюць часцей за ўсё. Такое тэхнічна можна, ну, тыпу, робіцца. Я магу статыстыку такую збіраць, таму што статыстыка зараз збіраецца за ўсё. Ну, тыпу, я ведаю, калі хто галасаваў, у які момант, на якую гульню, нават калі ўжо пачаў гэта самае рабіць антыбота, то ўвогуле якім паведамленнем гэта было зроблена. Ось, спасылку на паведамленне маю. Канкрэтную. Вось, каб тэндэнцыі нейкія прасочваць. Каб гэта можна было статыстычна ўсё збіраць. Вось, так што так, гэта магчыма, Не такая прям вялікая праблема, можна сказаць. Што я хацеў сказаць там? Яшчэ дадаткова. І у бота ёсць яшчэ адна праблемка. Так, ну, вось пра пераносаў дайсаў можна перанесці неўдалую суму, яно як бы і выправіць тады. Вось гэта адзінка, яна можа і застанецца, можа я і выправлю ў працэсе, пакуль я там, ну, наладжу, потому што літаральна ёсць адзін, калі яго пабачу тут у спісе, літаральна адзін пункт. Я не бачу чамусьці. Вось он, Tales of Meadows. Літаральна адзін пункт на ім знаходзіцца. І гэта не тое, каб я планаваў, каб яно так было. Ну, можа быць, проста за нулю да нуля. І там адзін пункт дадам, дзе яго не хапае. Там акругленнем жа ўсё роўна прыбрались. Так што проста Tales of Meadows можна будзе выдаліць. Ось такая хрень. Так што гэта выправіць ёсць яшчэ. Хапае мелкіх штук, якія зрабіць. Барбараў знайшлі. Калі мы гэта паспелі. Трырэма гэта знайшла. Ну ладно. Я хацеў адправіць сваіх пасяленцаў адразу вось сюды, няхай яны плывуць, і каравелла туды прыплыве як толькі зможа.
А, я вам не переключил экран. Божухна, я вибачаюся. Сцена. Проблема отсутності другого монітора. Вось такая. Я не бачу. Я просто не бачу, що там відбувається. Абсолютно не уявляю, що у вас показується. У мене є прогляд стріма, який знаходиться на ноутбуці, які і чатку я читаю так само у бок. То бок я поворачиваю голову і гляджу ў чат. І гэта непросто. Вось, асабліва, калі вельмі актыўна гульня валіць неяк. Можна было бы... Я ўжо прям не магу дачакацца, калі я замантую гэта ўсё. Ось, такая штука. Скажи апошняе слово. Не ведаю, пра што ты кажаш. Жартую, я ведаю, пра што ты кажаш. Так. А чаму яны мяне не любяць? Іфе? Чаму нездаволена? Нездаволены... Хутчэй за ўсё перасёк іх мяжы, ім гэта не спадабалася, але тут выбара ў трырэма не тое, каб ёсць. Так, давайте-ка адправім гэтага у нас назад дадому. Трырэма плыве, мы будзем паляпшаць просто трырэму гэтую. Яна там з досведам, дарэчы. Няхай паляпшаецца. Так, працаўнікі вы, мае працаўнікі. Яны зрабілі сваю працу, і па сутнасці ў іх няма чаго рабіць, правильно? Ну так. Ім па сутнасці просто няма чаго рабіць, яны лухтой займаюцца рознай. Вы дакладней можете... А, і джунглі яны не могуць прыбраць. А, не, могуць. Давайте плантацыю яшчэ адну ляснем. А, мне плантацыі зараз навуку даюць. Блин, я нават не ведаю. Не, я бананы ўсё роўна там гэтае зараблю. Забяру сабе. Вось, і стралкі зараз адправяцца ў лагер. Цудоўна. Пачакайце, адкуль мечнікі ўзяліся. Ну, я, ў прынцыпе, не супраць. Няхай адпраўляюцца ў сталіцу, будзе абарона дадатковая. Мне проста падаецца, яны знеадкуль узяліся. Так, Гандзі гэта пагроза для ўсіх. Мы не зацікаўленыя ў гэтым, не будзем мы нападаць на Гандзі. Хрэнзім. У мяне не хапае аднаго маршрута. Мне патрэбна яшчэ одну гандлёвую штуку адправіць. Ну, это караван. Так, падвышэнне гэтага юніта ёсць. Вось. Уморы, каб мацней былі. Гэты горад, Гранд Рівер. Амфітэатр не дае настрою. Мне патрэбна неяк настрой выпраўляць, таму што ён у мінусе. Трэба неяк адмоўнае значэнне прывесці Tales of Midgard, каб перапаўненне адбылося. Там тэарэтычна сістэма можа, ну, перапаўненне не адбудзецца, але у мінус ён будзе лічыць. Ну, тыпу, таму што там тып даных такі. Ну, ён можа спакойна ў мінус заходзіць тэарэтычна. Ось, тое, што вам можа паказвацца, то гэта вы можаце зламаць да такога, што вы атрымаеце мінусавое значэнне пунктаў. Я думаю, што гэта будзе праблема больш для хейспінера, вось гэтага, які круціць. Для верагоднасці... ну так, і гэта адзінае там, дзе яно можа на нешта паўплываць. То бок хейспінер можа дзіўна сябе паводзіць. Таму што я гэтыя круцёлкі ў інтэрнэце не кантралюю, што гэта я не кантралюю ніяк. Так... Універсітэт альбо... Блин, мне настрой неяк выправіць. Як жа ж цябе выправіць? Давайте золото, пакуль рынок няхай будзе працаваць. Пам-пам-пам. Верніся ў горад. Я не ведаю. Давайте яго на аўтаматычнае падарожжа адправім. Вітаем, Майкл, вітанчыкі. Серыя скацілася. Я не гуляў у апошнюю, яна дарагая, але я даўно, в прынцыпе, мала гуляю апошнім часам у цывілізацыі, таму я не вельмі зацікаўлены быў у новай... Ну, як бы, мне рэальна я гуляў ва ўсе часткі. Просто залежыць ад таго, колькі гадзін я ў іх укінуў, мне в цэлым серыя падабаецца. А апошнюю я ацаніць не здольны, таму што я яе просто не гуляў. Вось, таму нічога пра яе сказаць прям не магу. Зробім выгляд, што верым, што не кантралюю. Добра, працягвайце. Падыграйце мне трохі.
Это ж я там усё позадумывал. Вы думаете, чаму скам машина у орудия? Вось таму што. Цива 6 норм, але гэта зусім не 5, а ўсё яму нешта нават гуляць не хочацца. Не, ну тыпу, я зноў жа, я не магу нічога сказаць пра 7, мне падабаецца 6, мне падабаецца 5, мне падабаецца 4, яны розныя гульні, але просто розныя гульні нават. Это я не ўспрымаю нават. Я ўспрымаю гэта як серыю, з якой я знаёмы, але правілы і балансавыя штукі так адрозніваюцца мелка у дэталях, якія змяняюць баланс гульні, што гэта па сутнасці час ад часу хочацца ў розныя просто пагуляць нават. Ну тыпу, яны просто розныя. Так, нам коней прапануюць і золата. Золата даволі мала нам прапануюць. Не, давайте адмовімся. Коней і мяжы таксама адмовімся. Нам коней шмат прапануюць, просто што коней мы не будзем нават не тая мапа. Мне, ведаеце, вось ёсць пэўны плюс вось у гэтай штукі, якая падказвае штуцы гэтай, якая падказвае, дзе паставіць горад. Справа ў тым, што падказка працуе нават на тыя тайлы, якія вы не бачыце. То бок я ведаю, Куала-Лумпур. Город мы открыли. А справа ў тым, што я ведаю, што там ёсць ресурсы нейкія, і таму рэкамендацыя мне туды закідваецца. Але чаму канкрэтна, я не ведаю, не уяўляю сабе. Так, ты не можешь... Блин, тут заблоковали юнит. Чмуреть. Ну ладно. Отчиненные межи. Давайте, чам бы не. Лечу ўсёму вельмі цікавае каменці націкамі. Если я предложу такой обмен? Железо и кони. Не патрэбна мне ни железа, ни кони. Железа и коней мне хапае и так. Не моё. Таму што я железо зараз яшчэ адсюль пачну атрымліваць. Зусім не праблема для мяне. Так. Ну, тут ужо давайте... Зямныя маршруты, не тое, каб штосьці карысна, амфітэатры. Ну, я скажу, что самая крутая... Зараз я такі з непапулярнымі меркаваннямі. Самая лепшая цывілізацыя была першая, таму што я гуляў яе ў першую. Мне супер падабалася падбудаваць палац. Тое, што прыбралі магчымасць дабудоўваць свой палац, серыя скацілася. Усё. Паспрабуйце мяне пераканаць. Тое, што палац зараз немагчыма будаваць, дабудоўваць як у першай частцы, гэта, карацей, серыя скацілася ў гэты момант. Я не памятаю, какой частцы гэта прыбралі, дарэчы. У другой яшчэ, по-моему, было. У першай дакладна было, у другой я не памятаю, падаецца, да трэцяй уже прыбралі. Ось, падаецца. Я уже не памятаю. Типа, непопулярныя, калі ідуць непопулярныя меркаванні, вось маё меркаванне. Верніце мне маё будаванне палацаў, я буду шчаслівы. Мне, агулам, мне не вельмі падабаецца першая частка, хоць я нагуляў яе даволі шмат тады яшчэ. Але будаванне, асноўная матывацыя гуляць у першую у мяне была якраз такі за будаўніцтва палаца. Просто абсалютна такая неважная фішка, але мне вельмі кайфова было. Так, па-па-па-па-пам. Блин, у меня шмат гарадоў, якія тыпу могуць шмат чаго рабіць, а насамрэч не могуць ні халеры. Давайте каравелы яшчэ. І яшчэ каравал. А тут баракі пабудуем. Я літаральна перастаў гуляць у пятую, як толькі выйшла шостая, гэта выключна справа густу. Я, ну, тыпу, я згодны. Ну, тыпу, серыя цывілізацыі, у яе... Я не ведаю, якая сёмая. Мне складана ацэньваць сёмую. Я лічу, усе часткі цывілізацыі маюць... Яна ў карані сваём вельмі файная гульня. І гэту формулу, хоць яны і тонка спрабуюць не кожны раз яе з ёй круціць, яны на пасуднасці сваёй атрымліваюць кожны раз іншую гульню проста. І што б яны не рабілі, альбо яны не могуць выпусціць тую ж самую гульню, кожны раз яны зразумелі гэта дзесьці падаецца на частцы 5 яны зразумелі, што мы будзем проста кожны раз рабіць новую гульню. Вось і ўсё. З асноўным канцэптам.
і людзі ўсё роўна камьюніці будзе заставацца на тых частках, якія ім падабаюцца. Просто дайте чалавеку магчымасць будаваць свае палацы. Ну, што за глухта? Дзе мае палацы? Ты, хто не ведаюць, у першай частцы была магчымасць, вы пачынаеце літаральна з каменнай пячоры, там, не пячора, там, ну, па сутнасці пячора, так? Вось, і вы па кавалку з у пэўны, ну, калі эпоха даходзіла да пэўнага моманту, вы атрымлівалі сабе кавалак палаца, і вы маглі сказаць, што мой палац будзе вось гэтую частку палаца, я вось пабудую так. І вы кожны раз абіраеце сабе, я левае крыло палаца адбудую вось такім стылі, вось гэтае крыло палаца ў гэтым стылі, цэнтральную частку, другі паверх вось гэтым стылі. Вось гэта прям вау. Прям бомба была просто у першай частцы. Чамусь успомнілася гульня Спор, дзе ты пачынаеш малекулы ў вадзе, а скончыш гульню касмічнымі войнамі. Ашмурэная гульня. Спора кайфовая. Спора ашмурэная. Мне падаецца, нават у нас у галасаванні ёсць чат, дарэчы. Адзінае, што праблема з-за таго, што яна гэта самае, ну так зроблена, і яе не падтрымлівалі, з ёй могуць быць тэхнічныя праблемы, карацей. Я думаю, што з ёй могуць быць тэхнічныя праблемы з запускам, таму што яна не абнаўлялася і не падтрымліваецца ніяк. Вось, але тэхнічна, ну, тыпу, толькі тэхнічныя праблемы. У астатнім кайфовая гульня. Адзінае, што касмічная эра менш цікава, чым усе папярэднія. Я скажу, як той чалавек, які даляцеў да цэнтра галактыкі. Ось, без чытоў. Гэта важна. Там настолькі душная гэтая частка, што без чытоў там вельмі сумна увогуле прабівацца. У майго цярпення ледзь хапала, але я прынцыпова адзін раз гэта зрабіў без чытоў. Няма ні рэмейка, ні рэмастера. Ну, тыпу, ідэя ёсць, па-мойму, былі клоны яе, але нічога не дайшло да такога абсурднага памеру, як Спора. Ну, тыпу, Спор засталася ўсё яшчэ унікальнай у гэтым сэнсе. Так, каравелла, пачакайце, гэта каравелла... я ўсё яшчэ сваім пасяленцам туды не адправіў дапамогу ніякую. Усё, каравелла паляцела. Блин, тут фарбы... Блин, я баюся, што там я барбараў якіх сустрэну, зараз у мне камсна буду. Хутчэй бы каравелла там праплыла. Мы зараз навалім каравел і даследуем уже тыя кавалкі тэрыторыі, якія не маглі па-іншаму. Могу зрабіць пакупкі за веру. Дзе? Ідем? Набыццём? Не магу, таму што тут... там іншыя юніты. Інквізітары іншыя. Ну, такое. Я не толькі патрабую. Так, гэта баракі. Што-небудзь набыць у гарадах у гэтых. Тут, блин, вось Грэнері гэта. Можа быць, яго проста набыць? Давайте набудзем. Хоць там прадзёбаныя хады ў выніку атрымаюцца, але больш ежы. Так, я просто набуду. Скароціць пашырэнне горада. Хай будзе расці. І тады гэты горад сканцэнтруецца далей на штосьці, што ежу дае. Вось гэта. Маяк. Літаральна канцэнтруюся, каб горад проста рос хуценька. Лайтхаус. Вось гэта. Больш ежы. Просто больш ежы гэта. Не, пачакайце-ка. Яшчэ працаўніка можа быць. Працаўніка 36 гадоў рабіць. Блин, трэба было пад працаўніка, можа быць, нават набыць замест Грэнері. Працаўнік 310, на наступным ходзе змагу набыць. Всё. Опанькі. Опанькі. Руіны. Я спадзяваўся на большае. Шчыра. Тут неяк вельмі слабенька атрымалася. Я думаў, тут будзе цэлая выспа, але тут літаральна не аб чым. Просто літаральна не аб чым. Чат, давайте невялічкі перапынак зладжу. Паснедаць вельмі хочацца. Вельмі хочацца. Я прям сліною заходжуся. Зараз зробім перапынак. Блин, заблакавалі зноў трырэму, яна да мяне плыве ўжо паўгады. Зробім перапыначак, і пасля гэтага зноў жа рэкламны блок будзе, каб пазбавіцца ад прыролаў і паглядзім. І нагадваю, калі вы пабачыце рэкламу, калі вы падпісаны на мяне альбо на іншага стрімера і пабачыце рэкламу на твічы, калі ласка, абавязкова скажыце мне.
Я вельмі за гэта пераймаюся. О, ва ўсіх узбярэжных гарадах на 3 больш... Блин, а можа быць шчасце зараз сабе? Давайте шчасце замест прадукцыі. Блин, прадукцыя вельмі моцна. Шчасце просто літаральна будзе... А, яно толькі пакуль... Не, яно па 2 шчасце дасць. Шчасце гэта да халеры. Давайте шчасце. Мне зараз вельмі яно патрэбна. Мне вельмі дэфіцыт яго. Так, бінга-бонго там перайшло на іншую рэлігію. Ось. Добра. Параўляю гэтых чалоў так. Ставіць горад ці не ставіць? Пакуль не будзем. Пакуль каравела няхай прыплыве і разбярэцца, што мне тут увогуле адбываецца, што мне рабіць з гэтым. Вось она літаральна за 2 хады яшчэ будзе тут. Добренька, зараз раблю перапынак. На жаль, музычка яшчэ спынілась. А, не, вось пачалася новы трек. Царэбра, за жалеза і золото. Зараз ход скончыцца і слухаем далей напевы іракедзаў. Хутка вярнуся. О, там овечки рабілі. Давайте вось тут застанемся. Ось тут буде.
Я вернуўся. Зараз максімальна асцярожна па хаце перасоўваюся, кожны раз гляджу, дзе што стаіць, і каб не дзёбнуцца яшчэ раз ногою. Максімальная асцярожнасць просто. Вельмі уважліва. Так, нам не хапае, насамрэч, яшчэ аднаго каравана. Зробім зараз. Що там за хваля была? Вы бачите? Я не ведаю, вы... Мы зараз перасунуліся, просто і там аблокі, де зрабілі такую, прям як хвалю торнадо. Цікаво. Добра, гэтая пасярэдніца у нас застаецца тут, просто сядзіць і чакае дапамогі каравелы. Каравелла дапаможа разведаць, бо мне падаецца лухта нейкая. Ну, типу, я нічога не змогу рабіць. Вось, каравелла уже приплыла. Прапануе 3 залатых уход і 1... Што за лухта? Ну зразумела, чаму Ганді не можа нам грошай прапанаваць, таму што ў яго ўсяго 9 залатых. І ён прапануе нам 3 залатых на працягу 30 гадоў за одно срэбра. І адчыненыя межы. І каней, якія нам не вельмі патрэбны, дарэчы. Я адмаўляюся. Это таго не варта. 6 золота і 3 залатых. Усё яшчэ мала. Прапанавалі бы хаця бы там 5 уход. Хаця яны малаверагодна ўжо на гэтым этапе буду такое прапанаваць. Усе спрабуюць забраць у мяне маё срэбра, але ніхто не можа нам нармальна кошту прапанаваць. Яны прапануюць стратэгічныя рэсурсы, проста яны не могуць сабе дазволіць гэтага. Ну, типу, мне стратэгічна не настолькі патрэбныя. Ну і вось атрымліваецца ўсё. Тут нема... Я разлічваў, што тут будзе цэлая, ну, цэлая выспа нормальная, такая паўнавартасная. Але тут у нас ёсць рыба. Я магу пабудаваць горад тэоретычна тут, але ніводнага лакшарі няма. Абсалютна бессэнсоўна. Бінга-бонга. 2 жыхары. Ужо прыемней. Ужо будзе больш апрацоўкі. Няблага было бы... Маяк? Маяк колькі будзе рабіцца? 23 хады. Усё яшчэ вельмі доўга. Давайте наступнае... Блин, 3-4 хады на Колізей. Пам-пам-пам. Мне просто патрэбны працоўнікі. Працоўнік 24 хады. Так, ну, для апрацоўкі... Не, пачакайце-ка. У мяне тут працоўнікі нейкім чынам прыпаўзлі самі, так? Альбо я набыў іх? Калі гэта адбылося? Мне падаецца, яны самі спадарожнічалі сюды і самі пачалі тут наводзіць парадак. Не ведаю прям, што рабіць. Добра, працаўнікі не патрэбныя, таму што прыплылі іншыя. У мяне ёсць лучнікі, якія будуць бараніць гэты горад. Можна сканцэнтравацца на сценах, просто для абароны горада, таму што чаму бы не, правильно? Давайте сцены. Гандлёвы карабель. І можна, дарэчы, гэта адправіць у Бінга-бонго. Для таго, каб адправляць туды ежу. Для росту горада. Такая прапанова. Але з іншага боку ён і так даволі хутка расці будзе. Давайте грошы. Не, мы пойдем по грошах просто. Так. І тут так само гроші. Ты чакай. Я не ведаю, што з гэтым пасяленцам рабіць. У нас забралі месца пляцоўку для горада, і зараз пытанне ўвогуле, куды бы так піхнуць та горад. Увогуле пад сумневамі. 7 залатых уход. Ага, 7 залатых уход мне падабаецца. І гэта цукар, якога у нас 3. Лёгка. Цудоўна, мне падабаецца. Гэта просто патрабуе срэбра. Не. Выбач. Шкада, але я табе не просто так золота не аддам. Не золота, а срэбра. Мне падаецца, я сяджу на асноўных запасах срэбра на ўсёй мапе. Таму што неяк, мне падаецца, ні ў кого іншага іх няма.
Я не бачу ў гандлі, каб хто-небудзь меў альтэрнатыву. Там, можа быць, реально я ўсё срэбра якоюсь на мапе зараз трымаю. Навука. Універсітэты. О, блін, якая бар'ерны риф, які пригожа, а? Тут быў, але Куала-Лумпур усё забраў. Добра, давайте каравеллу на аўтаматычнае даследаванне адправім, таму што якая розніца, правильно? А пасяленца я можа вярну на сваю тэрыторыю зноў і буду проста чакаць яшчэ нейкай магчымасці. Я не бачу насамрэч ніякіх магчымасцяў. Вось каля Мілана ёсць. А, вось, дарэчы, наконт запасаў срэбра, вось тут ёсць. Можна... Ці магчыма? Так, вы пачакайце-ка. Самыя занятыя, гэта больш за ўсё прадукцыя. Мы на 4-м месцы по прадукцыі. Не вельмі далёка, дарэчы. Каравелла. Каравелла, адправся-ка сюды. Да, не, давайте просто аўтаматычна, няхай даследуем. Можа быць, рэальна ляснуць вось тут горад. Так? Гэта на ўзбярэжжы лічыцца, мне патрэбна. Гэта дацягнецца да слоноў і мае трохі ежы і срэбра. Вось гэтае месца. Яшчэ ежа. Літаральна для вось гэтага, для слоноў, каб заняць поўнасцю дамініраванне па гэтым самым, па срэбру, каб ніхто, ні ў кого не было срэбра увогуле. Давайте вось так, реально. 11 ходов, нават калі я згублю, я не буду нават абароны яму адпраўляць, просто з тым, што ёсць. Апгрейд юніта у каравеллу, цудоўна. А, дарэчы, у нас жа золото нормально, так мы можем зараз апгрейдзіць свае юніты, просто. Так. А дзе мне яшчэ была... Так, это 3 рэму мы палепшылі, так? Каравеллы. А дзесьці быў юніт. Дзесьці быў мой юніт. Альбо помер ён. Я реально, можа, прадзяваў юніт? Я забыўся, што мне вялікі інжынер ёсць. Слухайте, а мы не можам нейкі цуд зрабіць? Не? Не, у нас нават будаваць-то асабліва няма чаго. Ну, давайте вось гэта. Чакайце, што там? Там цыркус Максимус? Што? Патрабуе калізеі паўсюль. Не можам мы такога пакуль сабе дазволіць. Бінга-бонга вельмі адстае ад усіх. Бинго-бонго вырос. Добра, калі расце бинго-бонго. І давайте яшчэ вось этот тайл заберем. Просто каб не зноў жа не канкурировать за Сіднеем, потым за яго, таму што гэта дадатковая ежа ў горадзе. А, з гэтым можна набыць працоўную лодку. І мы адправім гэту працоўную лодку, потым вось эту рыбу апрацоўваць. Каравелла, палячыся. Мне пытается поспеють ранее за мяне тут город поставить. Штосьці мне подказывает, что хтосьці ждае уже сабе забрать это место. Навігацыя, новыя типы кораблей. А гэта нам дадае яшчэ одно пытанне, што бы нам даследаваць такога. Ці можам мы дазволіць сабе культурную перамогу, бо мы можам зараз рвануць у музеі і здабычу археалагічныя, археалагічныя раскопкі сабе рабіць, альбо ў нафту вось адразу прям туды. Якая верагоднасць, што навуковая канкрэтна перамога мне дапаможа? Просто калі ў навуковую рваць, то мае сэнс забіць на ўсё зараз і рэальна рвацца ў вось навуковую тэорыю, напрыклад. Так? І просто на ўсё падзабіць. Прям врывацца по тому, что дае мне навуку. И генеровать науку. Давайте попробуем навуковую. Это может быть абсолютно абсурдно и неэффективно зараз, але пакуль
Адкрытай ваеннай сілы як бы ну мне пагражае напад, усё дрэнна ў гэтым сэнсе, але ў той жа момант я ў збалансаваным стане, калі я не магу задамінировать над астатнімі рэлігіяй, культурай, культура толькі потым будзе раляць, ваеннай справай таксама тут вельмі не ваенная будзе штука. Ёсць фрэгаты, ось фрэгаты добра было бы зрабіць. Вось, каб абараняцца з мора. Порт, які падвышае шчасце яшчэ, дарэчы. І золата з усіх узбярэжжа. Ну, карацей, порты мы будем зараз будаваць, і ўсё. Працоўная лодка. Ёсць. І ты таксама на аўтаматычнае даследаванне. Так. А дорога тут уже побудована? Не, дорога тут не побудована. Будуем дорогу. Каб уже была. Академія навук РБ згодна, это будзе неэфектыўна і бессэнсоўна. Як бы так или і не. Ну, типу, Академія навук Беларусі мае праблемы. Вось, вядомая. Але ў той жа момант, як бы, яна не існуе. Складана быць навукоўцам у такой краіне, як Беларусь. Мне шкада, карацей. Іх просто шкада. Просто так. Ось такая ситуація. Так, ежа. Оп, цудоўна. Працоўная лодачка у нас пайшла, рыбку мы ловім, ежа прыбывае, горад расце, так? Разлочым зараз гэтае месца. А чаму яно unemployed? А чаму ты unemployed? Вось, назначся самастойна. Вось, дэфолтны фокус, нармальна яно сам потом размяркую, просто ў пачатку ён нейкую лухту абраў мне, замест ежы нейкую іншую рэч, больше золота убівацца, хаця гэта не настолькі прям карысна. Ён жадае даць мне 2 залатых уход за мае фарбы. Фарбы у мяне 3 штукі. Давайте, няхай. Мне просто для бонуса шчасця мне патрэбна мінімум 1 такі ресурс. Блин, яшчэ один інжынер вялікі. Эх, той момант, калі я реально не магу гэтым неяк скарыстацца. Может быть, просто порт паскорыць тады ім. Колькі ён дасць? 250? А порт каштуе 250. Давайте, няхай будзе порт адразу готовы просто. Істынская кампанія, дарэчы, рынок ва ўсіх гарадах павінен быць пабудаваны. Я, может быть, нават гэта магу зрабіць сюда. Так, я згодны. 4 залатых плюс адчыненыя межы з Брытаніяй. England. United Kingdom. The merchants and the traders have come. Their profits are preordained. Цудоўна. Давайте аўтаматычную пабудову, і працаўнікі гэтыя адразу адпраўляюцца на ваду і вось плыць да гэтага бінга-бонга, таму што яму паляпшэнне патрэбна. Ладно, як скажуць. Шпіён. Ён здабыў дастаткова ведаў у Лондоне, каб скрасці тэхналогію ад Великабрытаніі. Гэта 598 навукі каштуе, гэта 543. Тое, што даражэй. Просто падыход. Тое, што даражэй, то і крадзем. Гільдыя мастакоў. З іншага боку, тут так-то збольшага няма чаго і будаваць-то. Ці перамагае, вітаю мета Ігорай. Ды неяк не, гуляю за індзейцаў, магаўкаў і іракезаў, там лідера магаўкаў і іракезаў, і пакуль такое. У мяне ўсё нармальна,
Усё ідзе добра, але пакуль перамогай нават і не пахне. Вось прыкладна такі расклад. Давайте гідыя мастакоў няхай будзе. Адчыненыя межы. Ладно, няхай будзе. Ні плюс, ні мінус. Мне не падабаецца тое, што мы тэхналогію яе скралі. Ну, як вам... Я больш не буду у вас таго рабіць, я ў Індыю адпраўлю, вы бачыце. Вы бачыце за шпіёнаў. Перанясем яго у Індыю. Пачакайце-ка. Так, усё правильно. Шпіён. Паляцеў. Не скаралі, а цапсарапнулі. Ну, хто першы знайшоў, таго і тэхналогія, правильно? У мяне даволі шмат грошай, і зноў жа, гэтыя грошы не той, каб есть... Ну, у мяне ёсць горад, у які можна паўкідваць гэтыя грошы, каб ён развіўся як мага хутчэй. Это вось бінга-бонгу. Я зараз, может, так і зраблю. Бінга-бонга. Што для твайго росту будзе карысней за ўсё? Маяк. Это дакладна. Лонгхаус. Дакладна. Для большай колькасці малаточкаў. І нармальна. І нармальна, у прынцыпе. Так, мои каравеллы зараз ва ўсю просто валяць, яны ўсё адкрываюць. Неблагое месца, дарэчы, было бы для горада. Вось гэта патэнцыйна. Але я ўжо накіраваўся ў новыя лакшары, які мне патрэбны, гэта сланы для большага настрою. Дженоа, дзе вы? Вось тут. Добра, новы горад знайшлі. Цудоўненька. Праблема ў тым, што егіпцяне заблакавалі поўнасцю расследавання вось гэтага кавалка, і зараз толькі дзякуючы каравелам я зараз трошки разумею, што адбываецца. Вось, можа быць, варта ўжо перайсці і фрэгаты будаваць розныя. Замкі, альгамбры, абарончыя пакты, это карысна. Замак для абароны. Ліцейная. Але ён павінен быць... Так, тут продакшн плюс 8. Мы можам зрабіць гэты горад як асноўнай індустрыяльнай штукай. Так, давайте, няхай. Ironworks. Ліцейная будзе. Наганяем усе тэхналогіі. Я універсітэты паўсюль пабудаваў, не? Мне падаецца... не, вось яшчэ будуюцца. Развіваемся навукова. Паспрабуем навуковую перамогу зрабіць. Я не вельмі бачу магчымасці зрабіць іншую перамогу для сябе. Але і навуковая таксама надзея на яе не такая вялікая. Калі пачнецца вайна, то я дакладна пачну праігрываць вельмі моцна ў гэтым сэнсе. Так, гэты горад... Каравансарыя, амфітэатр, культуры бы, можа быць. Таксама, культура таксама было бы файна. Але порт, мне падаецца, больш прадукцыі золата з усіх водных ресурсаў, а гэта двое ресурсаў. Давайте порт. Сікстінская капелла была пабудавана Рамзесам II. Лагічна. Катерина і Ганді толькі што ўвайшлі ў эпоху Ренесанса, у якой мы ўжо даволі доўга. І вось зараз у мяне пачынаецца праблема, таму што Англія атрымлівае доступ да свайго юніта. Вось. О, мы ў залатой эпосе. Ріга. Знайшлі яшчэ і Рігу. Мне прапануецца паставіць вось тут, але я тады не дацягваюся да кітоў. Я пакіну тут... Просто у мяне ёсць патэнцыял паставіць горад, які будзе літаральна толькі для здабычы
двух гэтых самых лакшэрі ресурсаў вось тут. Вось калі паставіць яго сюды, то гэта будзе абсалютна бессэнсоўны горад збольшага, таму што ён не здабывае амаль нічога, ресурсаў мала, але мае доступ да кітоў і да сланоў. Вось сіла горада ў гэтым будзе. Альбо паставіць вось тут, і тут будзе і прадукцыі плюс-мінус, і срэбра яшчэ дадатковае, якое я заблакую астатнім доступ да срэбра. І у выніку я як бы атрымаю сабе і сланоў. І тут пытанне маёй сквапнасці. Бессэнсоўны горад, але больш лакшэрі, альбо сэнсоўны горад, у якім нічога няма. Ёсць сланы, ладно, есть сланы. А давайте бессэнсоўны горад. Я не ведаю, я, может быть, лухту поўную зраблю бессэнсоўны горад. Вось сюды пералезу. Навуковае пагадненне. Добра. Яны заплацяць 250 золотых, і я заплачу. Мілан захапіць не варыянт. Я военно такі сабе. Ну, типу, военно я реально, ну, слаба. Асабліва з захопамі. У мяне добрыя караблі зараз, але военная, наземная военная сіла я слабей за ўсіх, можа быць. То бок моя надзея ў тым, што я зараз задаміную воду, што не атрымаецца з Англіі. Так што ў маім выпадку лепей не высоўвацца насамрэч. Так, гавань, на якую, можа быць, я магу просто набыць. У мяне зараз, што у мяне з плюсаў, гэта тое, што я зарабляю шмат. Так, у мяне 142 залатых уход. І калі я працягну так жа рабіць, то я вельмі хутка, ну, пашыраю сабе сваю, ну, я вельмі хутка ўсё будую, таму што я просто набываю гэта. Ось, дарэчы, можна калізей дадаць. Кіпдрайвін на утопіі і трэці на вылет. Ну, трэба зразумець, што на вылет зараз гэта 3 дні, і гэта ўсё будзе выкідвацца, гульня будзе толькі праз пару тыдняў, таму што мы зараз не выкідваем гульні, калі загаласавалі менш, чым за 14 дзён назад. Вось я там, дзе правяду лінію. І ты сланы разумныя, не чапай іх. Вылету больш не існуе. Не, вылет існуе. Ваш гэта самае, вы нешта памыліліся. Вылет існуе, просто што ратаваць зараз, ну, з таго, як гэта было супер складана, тыпу, і існуе на паперы. Карацей, просто дагэтуль было такое, што дрэнна было, што гульні вылятаюць якім 2 месяцы, месяц, так, а зараз добра, што гульні за 1 дзень не вылятаюць. Вось, адчуваеце розніцу. Хто выйграў? Ну, пакуль я праігрываю. Ну, ладно, я не праігрываю, все добра ў мяне. У мяне шмат золота. Чаго-чаго, а золота у мяне шмат. Давайте рынок тут пачнем будаваць. І я зраблю бессэнсоўны горад. У мяне планы на бессэнсоўныя гарады. 2 лакшэрі заберу, але пры гэтым горад нічога рабіць не будзе. То бок вось гэты горад будзе. Ён прапануе мне пагадненне, я дам 1 золота, 2 залатых. Я насамрэч да нават згодны з ім. Давайте. Я на гэтых пагадненнях зараз прям выцягну сябе. Вось он бессэнсоўны горад. Сэнс горада толькі ў тым, каб забраць 2 лакшэрі. Ну і трошки трымацца на ежы вось гэтай. Усё. Ён астатнім бессэнсоўны горад. І каб горад гэты адразу забраў, выканаў сваю мэту, я набываю гэтую клетку, набываю гэтую клетку, і набываю гэтую клетку. І тады ён выконвае сваю задачу, якую я перад ім паставіў, правильно? Але з-за таго, што ён не можа развівацца нахрен, абсалютна, мне патрэбна яшчэ вось сюды, тут набыць клетку, і вось на гэту мне не хапае. Вайсковую гадарацыю я глядзеў, не, а павінен? Ён калі-небудзь што-небудзь карыснае прапануе? Так, гэты горад не мае ні манументаў, ні акведукаў, нічога. Вылету не існуе. Як скажаце, як скажаце. На фрегаты трэба жалеза. Ну, я ведаю, так. Угу. А чаму ты такі агрэсіўны? Цезар.
Рим вельмі незадаволены Егіптам. А дзе ты Рым увогуле? Рым, ты дзе? Дзе ты існуеш і чаму ты мне там гэта пагражаеш? Рымляне, а куды? Дзе вы? Бінга-бонга. Гэта у нас хто ўвогуле? А, зразумеў. А, вось ён. Вось ён Рым. 3 гарады ў яго. Гэта назва для гораду? А, добра. А Аквесасме называецца зараз вылету не існуе. Не улазіць. Это максимум. Вылету не існуе. Не існуў. Падыдзе? Вылету няма. Добра. До речі, так можна. Тільки я не упевнений, як це латинкою написати. Няма. Ось так. Я могу просто нават гэта пробел. Нормально? Вылету не існуе, так? Ту не існуў. Ось. Верну назад. Працаўнікі паспеюць яшчэ прыехаць вось сюды ўніз. Давайте лепей замест гэтых замкі пабудуем, таму што калі пайдуць атакаваць мяне, ой, бяда будзе. Ой, бяда будзе. А золотая эпоха, што дае яшчэ раз? Тайл вашай імперыі, які дае хоць адзін золата, дае яшчэ адзін дадатковы золата, і гарады атрымліваюць плюс 20 прадукцыі імперыі і культуры яшчэ на 20% падвышаны. Ну, такое, яно як бы круто. Просто што я не той, хто падыходзіць пад гэта. Типа, у мяне не тая краіна, якой зараз гэта патрэбна. Дэмаграфіі бачна армія. Ну, вось глядзім армію, так? Насельніцтва у мяне самае вялікае. Прям з адрывам, так? Ежы самае вялікае. Прадукцыя другое месца. Цудоўна. Золото на першым месцы. Землі на першым месцы. Салдаты трэцяе месца. На першым месцы Англіі я стаю на 2 пункты. Ну, на 20 тысяч солдат, як оно тут адзначае, але у іх типу 60 тысяч, у мяне 48. Ну там 10 тысяч. Happiness. A good bank account, a good cook, and a good digestion. Так, а потым гісторыкі праз некалькі вякоў з лінгвістамі чэшуць бошкі, калі думаюць, адкуль пайшла назва горада. Так, ну, створым ім трошкі сюрпрызаў. А яны будуць такія, там, блин, прям, яно ад ракі нейкай назвалася, там, вось гэта. Насамрэч, хтосьці назваў у гонар сваёй сабакі, ну, вось і ўсё. Там, сакрэты гісторыі. Так, дадатковы шлях. Цудоўна. А чаму настрой так упаў? У 0. Хто зрабіў не так? Ладно. Даволі бессэнсоўны горад. Я гляджу на яго, такі ўжо бессэнсоўны, але 2 лакшэрі. Ось, ну і расце пакрысе. Штосьці з яго будзе, так. Я думаю, што набуду тут... блин, мне патрэбна тайл, вось гэта. І мне не хопіць на працоўную лодку, так. Працоўная лодка 240. Ну нічога, мы генеруем даволі шмат золота, і мы не тое, каб маем вялікія праблемы у тым, каб нават такі горад, які сам па сабе сябе патрымаць не можа, мы можам проста панабываць у яго рэчаў. Ось, а калі... Блин, а чаму ў мяне настрой так улятае? Ён прапануе 10 золота за срэбра, якога ў мяне ёсць 2. Давайте, 10 золота. А пачакайце-ка, гэта уход было? Гэта, по-моему, не уход было, гэта, по-моему, просто агулам 10 золота. Зараз, калі 142 застанецца 142, то... Проблемка. 144 стало. Ладно.
measure what is Фізика Some information that may be of use. 145. Дивно, я не упомню, мне кажется, он мне просто 10 золота дал. Так, наш шпион не может скрасить технологии из Индии, потому что у нас мы обошли их у технологиях. Ага. Лухтанейка тримається. Так, констеблері. Гэта не блага, але банкі. Яшчэ больш золота. Разганяемся ў золоце. Мы золотам кампенсуем сабе недахоп таго, што ў нас не тое, каб шмат прадукцыі, не тое, каб шмат у нас чаго-небудзь, але вось гэтае можа нас выцягнуць. Адзіны настрой мне не падабаецца, чаму ён такі нізкі. Это таму, што не апрацоўваецца гэтае ўсё. Але вось новая штука павінна настрой даваць, не? Альбо яны ўсё яшчэ патрабуюць спалучэння, то бок дарогу. Я не ўпэўнены, калі рэдкі рэсурс у гэтай частцы здабываецца. Ён здабываецца тыпу, мне патрэбна дарогу да яго будаваць, альбо дарога не абавязковая. Типу, ён можа просто быць на тэрыторыі горада і апрацоўвацца горадам. І ўсё гэтага дастаткова. Дарогі не пра рэсурсы. Добра, у гэтай частцы яны ўвогуле з рэсурсамі ніяк не звязаны. Добра? Добра. Я не памятаю просто. 7 золота уход. На одну фарбу маю. Давайте. Няхай яны ўсе падзавіснуць на маіх рэсурсах рэдкіх. Мы зараз, дарэчы, лодку яшчэ, две лодкі нам патрэбна, зараз дзве пабудуем. Одна на кітоў пойдзе, другая на рыбу вось гэтую. Так, працоўны карабель раз. Я не магу два набыць, таму што не паспяваю. Ладно. Што мы яшчэ вось у гэтым горадзе? Амфітэатры... ну, дарэчы, вось культура будзе. Кузня. І дадаткова будзе даваць яшчэ малаточак. Давайте кузня. І вось, блін, з-за таго, што я пабудаваў, мне абарваліся цуды гэтыя. Лишь бы выгадляў рэдкі рэсурсы ў іншых. Дакладна, ты маеш рацыю. Я нешта тупануў. У мяне хапае яшчэ рэдкіх рэсурсаў. Давайте з Англіі. Гандаль, медзь і крабы. У іх толькі адзін, яны ж не будуць абменьваць апошні свой. Ні халеры яны жадаюць за гэта. Не, бывайце. Маракеш, Гандаль. Яны ж проста апошні будуць за такія высокія патрабаванні. Вось яны патрабуюць ад мяне мільён усяго. Яны адмаўляюцца па сутнасці, можна сказаць. Рым, вы не ждаеце? Цытрусавыя. Оп. Ім падабаецца. Цудоўна ўсё. Я выправіў сваю сітуацыю па настрою. Часова хаця бы. Я памятаю кекаў, калі ўзнаў, што у Сапкоўскага знакамітая бітва пад Брэннай насамрэч адбывалася каля вёскі старыя дубкі, але храністы палічылі, што лепей перайменаваць назву. Ну, так. Класіка. Так, лодка. Адразу адпраўляем да кітоў. Таму што гэта наш будзе яшчэ адзін лакшэрі рэсурс, і, спадзяюся, нашыя працаўнікі гэтыя, яны здабудуць нам гэтых яшчэ і сланоў апрацоўваць пачнуць. Так, эпоха скончылася. Мы згубілі трошкі культуры, згубілі трошкі золата. Насамрэч не такая, як яна і залатая была, як паглядзець. Так, 7 задаволенасці. Ідэальна. А мы сабе яшчэ і атрымалі плюс. Трэба было яшчэ одну лодку набыць. Я нешта тупануў. Давайте тут набудем. Так, працоўная лодка. Ёсць. Барбары. Хрен з імі. Руіны. Кіты былі атрыманы. Ну і цудоўна. Усё ідзе.
Это з той же серыі, калі ў СССР вырашылі перайменаваць Прапойск, бо нейкаму палку хацелі даць назву ў гонар гораду. Нармальная назва горада Прапойск. Што мне спадабалася, а што мне ўсё не падабаецца, кожны раз штосьці лухта нейкая. Прапойск і Прапойск. Так, прэс друкарскі. Ёсць. Навуковае пагадненне. Лёгка. Мы можам сабе вельмі шмат навуковых пагадненняў дазволіць за якраз такія вялікай колькасці золата. Усе жадаюць з намі, і усе з намі жадаюць гэтае пагадненне заключаць, у выніку мы ў плюсе просто гіганцкім за гэтага. Таму я думаю, навуковая перамога насамрэч нам даволі рэалістычна. Адзінае, што пытанне будзе падчас, калі са мной вырашаць паваяваць, у мяне праблемкі. Так, Лондон 20 золотых будзе прыносіць зараз. Цудоўна. Ежу апрацоўваем яшчэ. Оп, рыбанька. Ты пачынаеш апрацоўваць альбо не? А, вось пачаў апрацоўку. Вось, і у нас яшчэ будзе адчыненыя межы. Ну, давайте. Такое сабе. Можа быць, варта абарончыя пакты, якія заключыць з тым жа Рамзесам, напрыклад. Ну, у сэнсе, што на выпадак, калі на мяне нападуць, каб было з кім сябравацца. Але я не жадаю чысці бок прымаць. Я жадаю, каб яны паміж сабой... Мне зараз выгадна, каб яны паміж сабой ваявалі, а да мяне не лезлі проста. Можна вялікую працу зрабіць. Па-па-па-па-пам. Альбо пачаць залатую эпоху. Вялікую працу няхай Great Work будзе. Я ж там, вось. Малюночак. Это дадатковая сабе. Оп. Для культурнай перамогі, конечно, я не за культурнай перамогай ганюся, але мець бонусы вось з гэтай галіны я вельмі жадаю. Там вельмі моцна. Для маіх гарадоў просто ідэальна. Назва дракі Прапоша, але што ўзяць з людзей, якія на герб Саюзнай Рэспублікі наляпілі слова з памылкай, і яно вісела 15 год. Ну, няма пытанняў. Так. Порты, паляпшэнне, порты просто прям моцная штука, яны будуць нам і настрой падвышаць і паляпшаць тэрыторыі. Усё ўвогуле, што з вадой звязана, у мяне прям плюс. Тэхналогіі мы на першым месцы, але, каб вы разумелі, першае месца тут не такое прям моцнае. Мы з Елізаветай маем 33 тэхналогіі, наступнае 3-4 месца 32 тэхналогіі. І наступнае 5-е месца, гэта 31 тэхналогія. То бок розніца ў 2 тэхналогіі, можа быць там нават маленькія якія тэхналогіі, і калі ласачка мы ўжо на 6-м месцы былі бы. Так што гэта не вельмі паказнік зараз. Мы тут усе шчыльненька ідзем. Адзінае, што я зараз буду вырывацца, таму што ў адрозненне ад іх я генерую гіганцкую колькасць золата, і усе са мной жадаюць навуковыя пакты заключаць. Ад якіх я далей разганяюся. Вось гэта ў мяне плюс. Давайте у гэтага горада замест вось зробім гандлёвыя караваны яшчэ не зробім. Так, Лондон 20 золотых. Далей даследаванні крабы, дарэчы, тут ёсць, але сэнс. О, тут ёсць штосьці больш, чым адзін рэсурс. Не. Тут ёсць шакалад, дарэчы. А, яго Дэлі ўжо забраў адзін з іх. Я толькі адзін шакалад магу забраць, калі пажадаю. І гэта далёка ад мяне яшчэ. Праблемка. Не, так далёка я не буду. Ну, тыпу, мне падаецца ўсё. На гэтым рост мы свой можам спыніць. Таму што сэнсу... Калі я не атрымліваю пару лакшэрі ресурсаў сабе з новага горада, гэта ўжо бессэнсоўна проста. Мне падаецца, ён павінен быць дастаткова блізка да мяне, каб не ператварыўся ў лухту. Друкарны прэс. Цудоўна. І мы можам кангрэс адкрываць. Так.
Цудоўна, што ў нас там увогуле выглядае, мы рвемся, каб вы разумелі, мы рвемся у навуковую тэорыю. Гэта вельмі, я прям подзабіваю на ваенную справу. Я тут неблагава на караблі развіўся, зараз, дарэчы, фрэгатаў быў панабудаваць сабе для абароны. Вось, але я рвуся ў навуковую тэорыю, каб разагнаць сабе, паспрабаваць выйграць рэальна праз навуку. Тупа тэхналогіямі. Вось. Гэта мне дапаможа яшчэ таму, што прыкладна ў гэтай галіне знаходзяцца грошыкі і любыя марскія даследаванні. Так. Кангрэс заснаваны. Цудоўна. Гэта таму, што я дабраўся да тэхналогіі гэтай. Зоопарк падвышае настрой. Это цудоўна. Я зразумеў галоўны недахоп дыстанцыйнай працы. Ну, у яе ёсць недахопы, але ў чым галоўны? Біць калег нельга. Навошта? Навошта гэта патрэбна? Навошта гэта ў офісе рабіць? У ідэалогію трэба ісці, каб забраць першым. У ідэалогію? А навошта? Ідэалогія, палёт, электроніка, балістыка, электрычнасць, індустрыялізацыя. А дзе яна? Я не бачу ідэалогіі. Па-моему, у гэтай часткі ідэалогіі як тэхналогіі асобна няма, не? Таму што толькі нейкія практычныя такія бачу. Сацыяльных амаль няма ніякіх. У індустрыялізацыі. У гэтым сэнсе. Індустрыялізацыя вось яна. Так? Не, пачакай, вось яна. Вугаль, Біг Бен, фабрыкі і Гатлінган. Вітаю, Almighty Merchant Hedgehog. Вітаночки. Трэба пабудаваць 4 фабрыкі. Зразумеў. Я забыўся ўжо пра такое. Я ожидаю навуковую тэорыю і потом адразу індустрыялізацыю бахнем. Я згодны. Ось. Вось ўсё, я на гэтай ідэалогіі, вось гэта ўсё. Зробім. Ну, наколькі зможам. Просто навуковая тэорыя, яна літаральна там адно і тое ж, можна сказаць. Калі я не памыляюсь, так? Для індустрыі... Рэальна, у мяне ўсё будзе гатова для індустрыялізацыі. Правильно? Так, гэта літаральна адно і тое ж. Адзінае, што... Так, гэта літаральна адно і тое ж. Адзінае, што будзе дадатковыя 17 гадоў навуковай тэорыі. Ось. Будаваць зоопарк альбо фрэгат. Фрэгаты мне патрэбны фрэгаты. Чат, мне прям патрэбны фрэгаты. Першая сесія. Прапановы. Эмбарга забараніць. Вітаю суполцы. Забараніць лакшэрі. Гэта пэўны ресурс абвясціць. Калі бы мне была нейкая фракцыя, якую я хацеў бы задушыць, гэта прямо цудоўна было бы. Гэта фігня. Вось гэта можа быць. Культурная штука. У мяне просто шмат прадукцыі, якая нікуды не ідзе. Так? Я магу... Вось гэта Scholars in Residence не. Гэта паскарэнне тэхналогій для тых, на тыя тэхналогіі, які ўжо кімсьці адкрытыя. Гэта я вядучы зараз, мне нельга гэтага рабіць. А зараз срэбра забароніць. Ну, дарэчы, у мяне шмат срэбра, я бы не хацеў, каб яго забаранілі. Мировая рэлігія, фундацыя мастакоў, фундацыя навукоўцаў. Пам-пам-пам, давайте вось гэтыя мировые, гэты Bolt's Fair. Таму што ў мяне вольная колькасць малаточкаў, якія няма куды пакласці зараз, так? Так, я думаю, так. Няхай. Таму што хутчэй за ўсё яе падтрымаюць, хутчэй за ўсё яна будзе прынята, і мы ў ёй выйграем, таму што у нас гіганцкая колькасць малаточкаў, якая ідзе на дадатковыя розныя штукі, і нічога крытычнага няма таго, што пабудаваць. Што за манітор? Я вагаўся ці набыць патанней нейкі, папрасцей.
Вось, і типу просто квадратненькі нейкі бушны, але у той жа момант не хацелася типу скупіцца і просто потым замяняць яго на штосьці лепей, то бок адразу купіць штосьці палепей. Я купіў меншы, чым мой LG Ultra Gear. Вось, у мяне зараз Ultra Gear, і мне вельмі падабаецца яго. У LG вельмі мяккія неяк па колерах, мне не давіць на вочы, абсалютна 0. Вось, я вельмі жадаў бы сабе ў пару мець такі же манітор, каб яны не адрозніваліся ў яскравасці. Ну, каб мне аднолькава вачам было аднолькава, ведаеце, каб не было перападу, таму што інакш бы гэта вельмі напружвала мне вочы. Вось, як зараз, напрыклад, манітор, ну, ноутбука. Вось, але ён там у баку дзесь стаіць, і я яго не настолькі кідаецца ў вочы. Таму так, я купіў Ultra Gear, просто маленькі дыяганаль, невялічкую дыяганаль, і вось такое. Один дзед вахту сабнаўтыкі здаў, другі прыняў. Дзе? Што там? Хтосьці пачаў стрыміць, так? Гледзячы на час, мы яшчэ 10, можа 20, ну там 10, можа 15-20 хвілінак пасядзім і будзем скончваць, дарэчы. Так, што у нас? Хто у нас, дарэчы? Хто там сабнаціку зараз лупае? Ну вось бачу, Рудзі, так. Сабнотика просто ў геймпасе. Я пазбегаю сабнотики. Гэта дзед Максим. 16/9, так, по-моему, что, ну, ён не квадратных, это не по-моему, у ультрагіраў нават квадратных і няма. Глядзіце, якая справа. Я, напрыклад, пазбягаю сабнотику, таму што я той, хто удзельнічаў у раннім доступе, тыпу дзень 0, ну ладно, дзень 0, ладно, неправда, можа быць, праз паўгады ранняга доступу першай сабнотики. Это быў адзін з самых непрыемных, ну, яны як бы быў не самы цікавы ранні доступ. Калі Below Zero збіралася выходзіць, я таксама удзельнічаў у раннім доступе, і ён быў таксама не аб чым, з абсурднымі багамі і незручнасцямі, адсутнасцю контента і гэтак далей, які ўсё роўно потым было выкінута і патрэбна было перапраходзіць усё з самага пачатку. У выніку я так і не прайшоў з Below Zero, дарэчы, дзесь да паловы яго дабраўся і закінуў. Вось, мне вельмі падабаюцца гэтыя гульні, каб вы зразумелі. Мне вельмі спадабаецца сабнотика другая, я ўпэўнены. Але я не ўпэўнены, што калі ранні доступ у сабнотики другой такі ж, як і ў першых двух першых частках, то яно таго, на мой погляд, не варта. Я лепей просто пачакаю нармальнага выхаду. Бягучы за 9 год крэсла. Я скажу, крэсла вельмі вялікая розніца. Тыпу, я не варта сабе... Калі вы, блин, сядзіце за кампом столькі, колькі я, то крэсла адна з самых важных рэчаў, якую вы набываеце. Тыпу, гэта павінна быць вельмі зручная, вельмі камфортная, вельмі даволі дарагая штука. Гэта нават важней, чым ваш сетап камп'ютара, я скажу. Вось. 9 гадзін. Ну, тыпу, так. На 9 гадзінах просто крэсла must have добрае. Прям на яго варта патраціць часу, выдаткаваць некалькі дзён, каб ездзіць і па шоурумах мераць кожнае крэсла пад сябе, набываць. Я вельмі не раю набываць крэслы, калі вы сидзіце столькі ж, колькі я, так? І гэта самае, то не варта просто набываць па рэкамендацыі сяброў. Варта пасядзець у кожным крэсле і знайсці для вас. Таму што я яшчэ высокі хлопец, мне тое, што камусьці супер ідэальнае крэсла, максімальна камфортнае, яно для проста іншага чалавека будзе абсалютна незручным. Таму кожны падбірае пад сябе і не бессэнсоўна па інтэрнэту па рэкамендацыях іх абіраць, калі вы сядзіце па 9 гадзін. Просто едзеце ў шоурум, і усе шоурумы ў горадзе наведаць, нават у суседнія гарады, калі патрэбна з'ездзіць, паглядзець канкрэтную мадэль знайсці, таму што нават мадыфікацыя невялічка аднаго і таго ж крэсла, гэта будзе іншае адчуванне, і гэта зменіць абсалютна, гэта прям важная, гэта важная штука, прям капец як. Вось, які рост? 192 сантиметра. Так. Я уже прыглядзеўся, што ёсць для 150-175 ці 180-210. Гэта дыяпазон коштаў альбо дыяпазон роста? Вось. Ну, просто мне бягучае крэсла даволі дарагое. І я скажу, што яно важней нават, чым... ну, зразумеў. Это бел стрымер нейкі цикловы.
Карацей, так, вельмі раю. Крэсла важней, чым манітор, крэсла важней, чым новая відэакартка, маё меркаванне. Так, і усім падабаецца на моя прапанова з мировым гэтым хрэнню гэтай. Я пасля 16/10 нават глядзець на 16/9 не хачу, нават больш квадратны бы узяў, але абсалютна больше 16/9 ці нават больш шырокія. Пачакай, 16/9 ён же так, ён падтрымліваецца больш... Не, пачакай. 16/9 ён у вышыню менш, чым 16/10. Я разумею, так, я разумею. Кажу, тут будзе зоркай баскетбола. Мне ўсё жыццё казалі про баскетбол, мне не цікавы баскетбол. Такая вось ёсць праблемка. Мне не цікавы. Так, па-па-па-па-пам. Это ўсё лухта. Калі мы пачынаем World's Fair, калі... галасаванне яшчэ займе. Так. Театр Глоуб. Альбо... Давайте пізу ось гэтае. Вежую. Настрой яшчэ нормально, тэатры. Не, давайте один караван яшчэ. Чаму я не магу яго? Таму што зараз один припаркаваны, зразумеў. У Дэлі няхай адпраўляецца, пайшоў. Добра. І маршрута ў мяне няма. Вось, зараз можна сабе... Не магу. Я на ліміце сваіх маршрутаў? А чаму я на ліміце маршрутаў? У мяне ж няма, наадварот, аднаго не хапае. Што за лухта? Ладно. Ты чуеш планшет, гэта літоўская зборная глядае па цябе. Не, гэта дакладна чым гэтым я займацца не буду. Прям 100%. Не маё прям. Добра, давайте вежу у Пізе пабудуем. У асіннікі на нашай ракезы будуць будаваць яе. 7 золотых уход, цукар, якіх у нас 2. Я згодна. Адзінае, што я прадзяўбаўся, трэба было нешта набыць на гэтым ходзе, таму што у меня 822 золотых, і я колькасць расце. Гандлёвыя пасты, а яны мне адчынены зараз ці не? Мне просто падаецца... Не, вось яны, блин, дакладна. Я просто сканцэнтраваўся настолькі на лакшэрі ресурсах, што у мяне зараз працаўнікі вось там базава штосьці. Яны на аўтаматыкі насамрэч вісяць. Вось, але можа варта адних набыць, каб яны выключна займаліся тым, што я раблю. На Пізу, дарэчы. Вось гэтага інжынера вялікага. І тут мы набудзем працаўніка. Ось ён будзе нам будаваць пасты. Просто я такі, тыпу, яны самі пабудуюць гэтыя пасты, толькі яны не сталі іх будаваць чамусь, я не ведаю чаму. У мяне просто гэты вялікі інжынер стаіць ужо неведаема колькі, нават гэтай з вежай, пізанскай вежай гэтай ніяк не дапаможа. Мне падаецца, просто будзе так, крыху нешта камяні паносіць. Вялікі прарок. Няблага. 425, яны што, становяцца мацней з кожнай эпохай, ці што? Так, я возьму зараз просто і пабудую. Іх варта прыхоўваць у гэтым... у гэтай гульні. Я забыўся ўжо, што такая праўда. У мануалцы цудоўна будаваць, калі ты памятаеш, як гуляецца. А так яно здымае з мяне адказнасць, каб менш... Тыпу, штосьці будавалася, я мікраменеджментам гэтым не займаўся. Вось. Тыпу, я просто чакаў, што яны будуць займацца такімі пабудовамі, а яны чамусьці не займаюцца. Я не памятаю, якой частцы яны нармальна даволі будавалі. Альбо 4-я, альбо 6-я. Не, 6-я пад пытаннем. Там, у прынцыпе, яны неблага робяць прыярытэты. Ладзяць. Не зусім інжынерыйнай прапорцыянальнай эпохі. Ага, добра. Ну, я просто думаў, што яны заграсаюць у эпохі, але гэта, па-моему, 6-й, так. Я не памятаю, у меня веды, я кажу, праблема ў тым, што веды яны блытаюцца паміж рознымі часткамі, і вось гэта самае складанае насамрэч. Не тое, каб яно праблема, я не тое, каб супервысокую складанасць абраў. Ось.
сярэдняя, по-моему, стаіць і ўсё. То бок у мяне ёсць верагоднасць перамагчы, і тоже можа быць даволі складана. Не мае сэнсу яго трымаць. Ну, калі я не будаваў нічога такога крутога, ну, нейкую... ну, рэальна, у мяне ён з'явіўся, калі мне нічога нельга было будаваць з цудоў света. Таму ён зараз дачакаўся першага цуда света, рэальна, які я мог пабудаваць. Так што, я думаю, ён якраз таки своечасовы. Ось. Там дае маленькі бонус, але, напрыклад, для будоўлі сваёй эпохі інжынер закрые 65-70%, для больш адванс будзе 45-55. Зараз ён прям вежу гэтую поўнасцю пабудаваў. І ён стары, ён прям з адных самых першых эпох увогуле. Так. Ты у нас, можа, амфітэатр які, ну, культурная вось гэтую ўсё. Этому гораду патрэбна... У яго сцены ўжо ёсць, гэта ўжо добра. Універсітэт тады будзе. Не універсітэт, вось. Гэта. Так, здабыча... Усё цудоўна. Зараз мы рэлігію зноў адціснем. Тут у нас канкурэнцыя за рэлігію ідзе за мясцовых. Гарды дзяржавы гэтыя. Сюды зараз адправім прарока. Так, тут нам прапануецца ферму, але мы пабудуем не ферму, а рэальна гандлёвы пост. Плюс 1 золото, так. На наступным тыдні дадатковых рулетак не будзе? Не. Звычайна, вяртаемся да звычайнага раскладу, і у панядзелак у нас будзе Чалавек-паук другі, і будзем яго праходзіць як асноўную гульню. Так, і усім падабаецца прапанова першага збора, першага схода, гэта кангрэса сучаснага божухна, як ён, сусветнага. Гэта цудоўна, і я планую, божух, на што са словамі? Планую перамагчы ў ім, лёгка прям. Вось, Піза, цудоўна, генерацыя вялікіх людзей вырастае. Кайфы. У Лондон отправляешься, 22 золотых на дороге не валяются. Оп. Обрать великого человека. Навуковец, может быть? Академию. Во, давайте навуковца. Раз уж мы идем у навуковую перемогу, ось. Ты открыть технологию, альбо вось он может поставить як будинок, так? Ось давайте тут. Реально як будинок просто додатковую. Плюс 8 науки. Цудоўна. Ты город у нас. Ты у нас город насамрэч амаль бессэнсоўны, але яго асноўная задача гэтага горада было забраць 2 лакшэры ресурса. Усё, больш ні ў чым. У астатнім мы паспрабуем яго выцягнуць праз мора. Тое, што можна зрабіць, вось гэта можна зрабіць. Маяк яму. Дарэчы, можна было просто набыць яму маяк. Набываем яму маяк. І будуем яшчэ акведук. Акведук дапаможа таксама ў росце гэтага гораду. А я фрегат не пабудаваў, не падавалася? Вось он, фрегат яшчэ будуецца. Я магу сабе дазволіць даволі шмат фрегатаў. Давайте яшчэ пакуль іх будаваць. Так, у гэтым горадзе баракі, сцены, амфітэатры і іншае. Прыярытэты. Давайте банк. Будзе больш грошай. У нейкай касмічную просто колькасць грошай улятаем зараз. Мы зараз яшчэ эканоміку зробім. У нас... Больш золота, амаль з усяго. І пасты. Я зразумеў, чаму я на аўтаматыцы пасты не будаваў, таму што яны не палепшаныя пакуль, яны не той, каб шмат даюць. Яны літаральна плюс 1 золота пакуль. Але будуць па 2, і вось гэта ўжо сіла. Полісі, цудоўна. Вось тут прадакшн у кожным горадзе. Вось гэта прям забіраем адразу. Трык. І наступная плюс 1 золота за кожны порт, марскі порт і маяк.
плюс 4 прадукцыі, плюс 4 культуры ў горадзе з іст-індыйскай кампаніяй. Так, зноў распаўсюджваем нашу рэлігію. Насамрэч у нас такое, просто перакідваемся рэлігіяй, тут мне спрабуюць яе падзадушыць, але нічога ў іх не атрымліваецца. Я яе назад адбудоўваю просто. Ост-Індскай. Ну, Ост-Індіан яна жа, не? Хаця я не ўпэўнены. Вось, дарэчы, тыпу, а як будзе на вікі? Вікі, што ты мне скажаш? Ост-Індіан Company. Ист-Индия, пардон. Ист-Индия. Она не Индиан. Па-па-па-па-пам. Беларуская у нас кажа, што гэта брытанская Ост-Індская. Маеш рацыю. Доступ да солі я атрымаў. За што? За тое, што я з кімсьці пасябраваўся там? І это адзінае тлумачэнне, якое я могу знайсці для гэтага. Ну так, это адзінае тлумачэнне. Таму што адкуль у мяне соль? Ну ладно. Каравелла. А ёсць галея. У меня была дзесьці шалёная галея, якая... вось она і ёсць. Давайте яе вернем дадому і палепшым. А ты што тут робіш? Я, типу, не супраць, конечно. Але дзіўна вельмі. Сябраваўся з Ліфорскам. Ну, это адзінае тлумачэнне, якое у мяне ёсць. Індійскі місіянер. Вось яны там спрабуюць трошкі сабе тэрыторыю аджаць. Не, я адмаўляюся. Мне дадатковае... Я не жадаю жалеза атрымліваць ад сваіх патэнцыяльных канкурентаў. Галеас. Ну, я не умею пераклады назваў караблёў. Потому что там, по-моему, нейкая лухта адбываецца месцамі. Ну, у сэнсе перакладзе. Потому что тэрміналогія трошки адрозніваецца ў розных краінах. Можа ў Бинго-Бонго отправить? Хотя не, навошта, далей генеруем золото. جيت وانا كلي امل باش نوصلوا 4 золота. Ці нормально мне 4 золота будем? За фарбы. Не, гэта апошнія фарбы у мяне. Ну, не апошні, перадапошні. Would you be interested in a trade agreement with England? Глядзі, Олер, гэта палівазапраўшчык, а танкер паліваперавозчык. Так, і гэта не адзіны прыклад. Типа, далёка не адзіна. Ну, слухайте, ось зараз фарба у нас 3 штуки. Давайте домовимся, нехай будем. Будем продавать далей. Просто пакуль я по сутнасці сваёй гандлюю з імі ресурсамі нейкімі важнымі, так? Опанькі. Насельніцтва вырасла ў адным з гарадоў. Круто. Так. Бригад. По сутнасці я адкрыў ужо ўвесь сусвет. По большасці так. Калі вы паглядзіце, то у мяне вось тут не закрыта, вось тут пара белых плям ёсць, але гэта закрыцца бягучымі караблямі. Я, ў прынцыпе, ўсё, я, тыпу, далей толькі караблі ставіць на абарону, і ўсё, і сачыць. Вось, просто што з назвамі як і зброі, так і караблей, там настолькі пачынаецца нейкая блутаніна, што жэсць. Так, Тэатр Глоуб. Я не збіраюся же, правильно, ствараць сабе яшчэ одну... Так, з-за таго, што я не збіраюся сабе ствараць яшчэ один горад, я могу спакойна дабудаваць вось гэты нацыянальныя цуды, якія я ўсё ніяк не мог дабудаваць. Так, ты у нас за 3 гады і так будзе. Ладно, паўзі.
А, ну вось тэатр Глоб быў جيت وأنا كل пабудаваны. أمل باش نوصلوا لشي اتفاق. Не паспеў я тэатр Глоб пабудаваць, я толькі пачаў яго, але хтосьці ўжо скончыў. Это верш авіаносны ці авіанесучы крэйсер. Так, вось гэта штука пачынаецца, і як бы ніякай праблемы, просто гэта альбо вельмі асабліва губляецца ўсё ў перакладзе, таму што просто іншая краіна будзе карыстаць іншую сістэму. І калі штосьці становіцца адным, ну тыпу адной тэрміналогіі, то ў іншай краіне гэта такое ж слово, але іншае пакрыццё гэтага тэрміну, поўнасцю хрень. Ось, я калісьці таксама разбіраўся, разумеў, просто што я зразумеў, што гэта місаноўныя веды. Я вельмі заганяўся на тэму, не караблі, я са зброі вельмі заганяўся, з караблямі я заўсёды слабенька быў. Але у зброі разбіраўся, і чым глыбей я паглыбляўся, і тым больш я разумеў, што амаль усе спрэчкі ў інтэрнэце на тэму зброі людзі ні халера не разбіраюцца, абсалютна. Амаль ніхто не разбіраецца. Разбіраюцца тыя, хто рэальна ў гэтым прям разбіраецца, спецыялісты. Вось, яны разумеюць, і асабліва тыя, хто вывучаў не толькі адную сістэму, ведаеце, той, хто ў зброі разбіраўся ў сістэме зброі і падручніках адной краіны, гэтыя веды можна выкідваць на свалку, як толькі ты пераходзіш просто ў іншую мову. Ты не можаш адну штуку дакладна перакладаць такім жа словом. Вось, у тэрміналогіі. І ўсё гэта губляецца і ператвараецца ў гістарычны грамідер, просто жесть. Адна і тая ж зброя у адной і той же лакацыі. Кожны раз, калі мы даем назву любой зброі, гэта вельмі залежыць ад таго, хто называе, у якой мясцовасці называе гэтую зброю. Это важней, чым нават што гэта за зброя. Хто у якой мясцовасці, у які перыяд часовы. Таму што ўжо праз 50 гадоў яе па-іншаму называюць. Гэта же чалавек бы назваў бы па-іншаму з гэтай жа мясцовасці. Тую ж самую зброю. Праблемы. Няма такога, што людзі добра, неяк тыпізавалі яе. Як перакласць мануар. Вось, я тут адразу, я просто кажу, я ў гэтым не разбіраюся. Я рукі падымаю. Асабліва пачынаецца прыкалдэсы, калі вы бярэце розныя перыяды і, гістарычныя. Лінейны карабель першага ранга. Вось. Вось такі вось, як бы... А лінкор, ён жа тыпу лінейны карабель, не? Лінкор, ён... Гэта скарачэнне ад лінейнага карабля, не? Я можа прыдумываю гэта, я не ведаю, я не разбіраюся ў караблях. Это такая яно і ёсць, добра. Просто я памятаю, як мне спрабавалі даказаць, што гэта дзве розныя рэчы, ніяк не звязаныя. Я просто такі, добра, да свідос. Я не ведаю, я просто не разбіраюся, адчапіцеся ад мяне. Калі абмежаванне інтэрфейса, увогуле прыходзіцца часта забіваць на штукі такія ў перакладах. Ты просто забіваеш, ты ведаеш, што яно неправільна, але што мне зарабіць, калі ў цябе зарабі гэта ў 10 сімбаляў, што я павінен за гэтым прыдумаць? Якая дакладнасць? Так, па-па-па-пам. Нешта лухтанейкае. Давайте зоопарк будзе. Раз мы тэатр Глобус не пабудавалі, то і будзе ў нас прыгожы зоопарк затое. А у перакладчыкаў з агучкай яшчэ ёсць такая штука, як ліпсінг, так? Это таксама праблема. І ведаеце, я скажу яшчэ, што заўважыў пры агучцы серыялу, альбо я ведаю, што гэта вядомая штука, просто што, для тых, хто не ведае, для тых, хто аматар, скажем так, гэтага, і хто не прафесійна і недоўга гэтым займаецца, мяне паклікалі што-небудзь агучыць у серыяле персонажа, і я пайшоў. Вось, такая штука, што некаторы правільны пераклад на тэксце, неважна, наколькі ён дакладны, складана вымаўляць. Просто нахрен ліпсінг супадае, а гэта складана вымавіць.
просто складана вымавіць. І тады, калі ты выкарыстоўваеш словы, хоць яно ідэальнае слово у перакладзе, і яно вельмі правільнае, і на тэксце чытаецца нармальна, тое, што ты чытаеш, ну, типу, пра сябе, і калі ты зачытваеш гэта, ты разумееш, што чалавек так не скажа, таму што гэта незручна. Просто нахрен незручна. То бок, як хуткамоўку можна вымавіць, так. Але не натуральна. Типу, людзі лянівыя істоты. І калі бы персонаж бы казаў бы гэта, ён бы хутчэй за ўсё, калі ён не там суперадакаваны нейкі, альбо не дыктар нейкі, то яму просто гэтае слово потым складана разабраць. Это слово складана вымавіць, яго складана разабраць, яго складана зразумець у кантэксце, таму ідэальны пераклад раптоўна становіцца, нават калі ён быў ідэальным ва ўсім, акрамя вось гэтага нюанса, і тады трэба мяняць. Просто таму што не кладецца. Калі ўжо вымаўляеш, не кладецца просто. Затое дакладна, затое добры пераклад. Вось, і вельмі дзіўна атрымліваецца такое. Гэта тое, адкуль я не чакаў такой праблемы. Напрыклад. А я дзесьці бачыў, хтосьці карыстаў на Manowar, просто Manowar, ну, Manowar, типу, ось так перакладаў. То, што гэта... Так, ну, глобальна, просто большасць людзей нават не заўважыць, што там ёсць нейкая недакладнасць. Будуць людзі, якія такія, о, неўдалае слово, ну, яны заўсёды будуць. Неважна, якое вы слово, і наколькі ідэальна вы перакладзеце, наколькі дакладна яно па слоўніках, хтосьці не скарыстае, ну, типу, без слоўніка гэта рабіў. А просто пачуў і незвычна чалавеку, ось і ўсё. Ён паспрабуе выправіць. Такое таксама ёсць. Давайте тут на рэлігіі нашай бахнем. Оп. І гэта нават... А, не, перабілі. Ты выглядзіце нармальна. Наша рэлігія тут дамінуе зараз. Цудоўна. Можна ў Ватикан яшчэ прарока адправіць і там распаўсюдзіць нашу рэлігію, катізм. І тады у нас будзе цудоўная камбінацыя, у нас будзе тут ядро, як бы, нашай рэлігіі. Будзе распаўсюджвацца далей. Самавар. Вось што я пачуў. Ага, ну окей, я зразумеў. Не, ну шыре, я чуў, хтосьці так, дзесьці ў тэксце, ў гульні нейкай, нешта такое, ну, типу, не беларускі пераклад, расійскі пераклад быў, калісьці, там, хер ведае калі. Я бачыў такой варыянт, я вельмі здзівіўся, я такі, канешне, ну, можа, прынегу, ведаю, мылавар, ну... Тут яшчэ і антураж губляцца можа. Піраты Карыбскага мора 3 у расійскай гучцы ачмурэнна гучаць, але ўсе героі размаўляюць быццам яны з кансерваторыі выйшлі, а не з пірацкага кабака. Акцэнты праблема ўвогуле. Ну, тыпу, калі перакладаць, калі ўжо гаворка пра такое, тыпу, пра розныя перыяды і розныя, калі акцэнт расказвае гісторыю персонажа, ведаеце, у ангельскай гэтага шмат, пры перакладзе гэта губляецца амаль заўсёды. Ну, тыпу, неважна, якую вы мову перакладаеце, просто таму, што адпаведнага акцэнта вы не часта чулі, як шатландец размаўляе па-беларуску з шатландскім акцэнтам. Я чуў шатландца, які вывучыў 3 словы, я ведаю, як шатландцы прыкладна будуць гучаць, калі яны паспрабуюць гаварыць па-беларуску. Я прыкладна магу уявіць сабе. Просто гэта акцэнт, які вы не пазнаеце ніколі. Вы не разбярэце словы, там адтуль просто ні халеры. Там не тое, што акцэнты, я пра лексіку, якой карыстаюцца персонажы. Так, гэта таксама праўда. Скотланд! Файна. Так. Наш гэты фрэгат будзе тусіць тут, просто таму, што я яму так сказаў. Давайте, чат, трэба... Трэцяе якое слово... Блин, забыўся. Я забыўся, таму што мне ўзгадваецца гэты чэл, які мікрафон з'ядаў на гэтым самым... Вы бачылі, можа, гэты мем, там чэл, карацей, просто, тыпу, яго задаюць яму пытанне, ён, карацей, мікрафон пачынае паядаць, вось гэты футбольны фанат. Вось, добра, глядзіце. Так, сяброўства, добра. Падпісалі з ім. Я апошняе якое не ведаю. Давайте скончваць чат. Трэба скончваць. Я ўжо засадзіўся, мы пачалі раскрыць тэму. І мне трэба ўжо бегчы, прям трэба бегчы.
Я захаваюся тут. У нас, у прынцыпе, дарэчы, калі глядзець на дэмаграфію, мне падаецца, я наперадзе па навуцы зараз. Так, я на першым месцы. І я вырываюся за ўсімі маімі кантрактамі. Дарэчы, золото, дарэчы, таксама да халеры. Мы тут прям, дарэчы. Мы прям вырываемся. Я віншую нас. Але на гэтым я буду скончваць. Я буду перадаваць вас далей. Давайте захаваемся. Застанецца ну, захаванка на наступны раз. Захаваўся, так. Навошта ты прымусіў шатландца вучыць беларускую, гэта ўжо нелагодная беларусізацыя. Я яго не прымушаў, ён вучыў украінскую, ён спрабаваў вучыць украінскую, і мы абмяркоўвалі дэталі украінскай і беларускай. Вось, ён... У яго, каб вы разумелі, ён не такі тыпу шатландец, адукаваны прям шатландец. Ён тыпу з простых шатландцаў. Ну, не, у яго адукацыя ёсць як бы, але здольнасці ў мовах у яго няма. Вось, у яго шатландскі такі прям складаны. Не з кансерваторыі ён выйшаў. Ён по тыпу реально прям шатландскі акцэнт. Жорсткі такі. І яму складана нават, ну, просто спрабаваць ангельскія словы вымаўляць, якія не шатландскія. Ну, тыпу, і яго патрабуе часу, каб вымаўляць, як, ну, каб было зразумела камусьці за межамі мяне і Великабрытаніі. Так, ён з гэтым нават складанасці ў яго ёсць. Так, па-па-па-па-пам. Я гляджу, хто ў нас на твічы ёсць. Цікавая тэма, але мы зараз залепнем у яе, і я не пайду працаваць, а мне патрэбна. У мяне ёсць справы. Гляджу, хто ў нас ёсць. У нас ёсць Незнарок, які зноў у No One Survived зараз гуляе. Радыёголас у нас 24/7, калі што, завітвайце на радыёголас, калі вам цікава паслухаць беларускіх музыкаў, падкасты і рознае. Але я вас адпраўлю да Рудзі, які ў сабноціку гуляе і ў ранні доступ. Паляцім зараз да яго. Так, дзе там мой рейд? Праз паўгады, ну так, цісці так, можа быць. Ляцім. Рейд пачынаю. Да пабачэння. Добрых вам выходных.